ўсё ж таки пераключыла мікрафон мне. Так, спадзяюся, зараз нармальна павінна быць. Так, ўсё, гук пайшоў. Нарэшце. Вітаю ўсіх. Добры дзень. Добры дзень. Гуляем сёння ў Death Stranding 2. Гуляю сёння з PlayStation 5. У нас ужо было некалькі стрымаў дагэтуль, і яшчэ трэба прызвычаіцца трошкі. Гэта кожны раз, ну, з-за таго, што я нерэгулярна гэта раблю, то гэта кожны раз падзабываецца, што там рабіць, што не рабіць. Вось. І картку захоплю. Калі што, вітаю ўсіх. Так, вітаю, Рэгана. Які нюанс? Галасаванне і бот працуе, то бок каманды ў чаце павінны працаваць абсалютна нармальна і звычайна. Павінна ўсё вам адлюстроўвацца. Адзінае, што вы не бачыце спіса лідараў справа зверху, у вас няма нейкай аватаркі, нічога, то бок, ну, карацей, топчык вось он увесь працуе, то бок, як вы бачыце, калі каманды працуюць, то і галасаванне працуе, то бок вы можете спакойна закидывать пункты на свае гульні. Адзінае, што я не пачую алёртаў. Вось, я, можа, толькі ў чатцы пабачу то, што ўзнагароду вы возьмеце, і, ну, па сутнасці ўсё, я толькі пачую гэта, пабачу, можа быць, то, што вы бярэце нейкую ўзнагароду, калі пашчасціць. Вось, так што так, мы будзем гуляць у такім рэжыме. Я картку захопу не наладзіў толькі ад часткі, ну, потому часткова яна не гатовая поўнасцю, яшчэ прыйдзецца, можа быць, перастаноўку невялічкую ў хаце рабіць. Вось, паглядзім. Добра, зараз будзем пачынаць для тых, хто не знаём. Вось, на гэта самае. А чаму, Divinity? Бот спрацаваў. Дакладна, Divinity Original Sin 2 у нас жа перамагла, Рэгана, так што як мінімум 1000 дайсаў прыйдзецца адправіць тады. Вось, я забыўся, як сам, зрабіў бота. Вось. Што сёння будзем рабіць? Сёння будзем праходзіць другую частку, толькі пачынаем, я нічога не ведаю пра... Я нават не ўсе трэйлеры глядзеў, калі на першую частку я глядзеў усе трэйлеры, якія толькі былі пад рукою, то на другую частку я пазбег, ну, гэта самае, то на другую частку я не маю ніякіх спойлераў, карацей. Я нічога не ведаю. Акрамя таго, што было ад тизер-трэйлераў і, па сутнасці, самых такіх промо-матэрыялаў, якія, ну, скріншот, напрыклад, гэта галоўнае меню. Вось, прыкладна такое, на Devil May Cry 5. Штосьці адпраўляецца, на жаль, на PlayStation не адлюстроўваецца мне, колькі канкрэтна пунктаў яно забірае, ну, колькі адпраўлена было, але як паведамленне бачу. Вось. Нюансы, карацей, гульні на PlayStation. Мы яшчэ будзем наладжваць, дарэчы, цікава. Блін, ну, у мяне шмат яшчэ пытанняў для таго, як стрыміць з PlayStation 5, я не прызвычайны. Так, можа быць, там ёсць кароткае па тыпу нагадванне таго, што было ў першай частцы. Можа быць, давайте паглядзім, хутчэй за ўсё кат-сцэнамі проста будзе, для тых, хто не памятае. Я проста сам буду спойлерыць першую частку моцна, але пры гэтым моя памяць мяне можа падвадзіць у некаторых момантах, таму што хоць і 3 праходжання, але, ну, там храналогія падзей, некаторыя дэталі я магу забыць. Вось, так што. А ты не думаў дадаць каманду, паглядзець, колькі балаў на гульне? Я думаў, пытанне, ну, яе складаней зрабіць. Тыпу, вось гэтыя 2 каманды, якія былі даданы, яны самыя простыя, а вось каманду, якая забірае, ну, тыпу, імя на гульні, гэта паскладанне. Вітаю, Тэнчык. Давайте, карацей, рэкап на першую частку паглядзім, хутчэй за ўсё проста кат-сцэначка. Каты будуць скакаць. Гэта будзе так? Это, я так разумею, будзе візуальнай навелай зараз. Так, это літаральна... Окей. Не, у такім фармаце, калі не будзе кат-сцэн, то не. А можна выйсці проста? Не, вяртаемся ў галоўны экран. Я думаў, што зараз нам прыгожую кат-сцэну пакажуць, але мы маем гэта самае. Наконт балаў, так, я ўжо сказаў, каманду зрабіць такую значна складаней, ну, як значна складаней, дакладна не па тыпу 15-20 хвілін. Вось, таму я не замарочыўся, я хутенька праверыў, і гэта будзе складана, альбо тэхнічна немагчыма. Ну, трэба глядзець. У цябе якраз свежая храналогія. Я табе трошкі зайздрошчу, таму што ў мяне трошкі блытаніна па падзеях. Вось. Ладненька, пачынаем новую гульню. Каты сядзяць літаральна. Каб вы разумелі, у мяне невялічкая тумбачка, ну як невялічкая, ну тумбачка, карацей, перамешчана была спецыяльна да PlayStation, каб я мог паставіць мікрафон. Ну, тыпу, не паставіць яго, а нагу для мікрафону паставіць. Вось. І за такое, што гэта, ну, яна перасунулася, гэтая тумбачка, яно зараз проста
ачмурэнейшае месца для катоў, і яны скочуць наверх на яе і з яе, і ў выніку яны проста бясконца тут движ устройваюць, але вы хутчэй за ўсё можаце чуць, гэта павінна адбівацца ў мікрафоне, таму што кожны раз, калі яны заскокваюць, хістаецца тумбачка, хістаецца нага, і павінна вібрацыю мікрафону ходзіць. Вось, ну, я не ведаю, наколькі вам гэта моцна будзе перашкаджаць, спадзяюся, не вельмі. Добра, пачынаем. Захаванне добра. Можна ўзяць высокую складанасць, але мае віды першай часткі, самая максімальная складанасць не дае вам нічога. Вось, ну, па сутнасці, не, ну, яно вам не патрэбна. Гэта не тая гульня, у якой высокая складанасць увогуле таго варта, так што я нармальна пакіну. Так, добра. Цікава. Цікава, як PlayStation працуе. Усё ў парадку, калі што, не бянтэжцеся. Гэта PlayStation вам закрывае трошкі гэта самае. Прагляд, дзень народзінаў, карацей. Добра, я зараз выстаўлю яго. І PlayStation. PlayStation цікава робіць. Гэта была заблакаваная сцэна, якая не транслюецца. Ось. Цікава. Добра. Дзень народзінаў абраны, яна павінна вас вярнуць. Гэта цікава, што... у вас усё яшчэ не паказваецца, так? Окей. Дык вось, карацей, нават у першай частцы было абіранне дня народзінаў, і ён, тыпу, вы абіраеце свой дзень, і гульня запамінае яго. Вось, у Кадзімы такое даволі актуальнае. Яно, по-моему, і ў пятым Metal Gear было, і раней нават, нешта такое. Кадзіма часта заігрывае з рэальнымі ведамі, ну, па тыпу пра гульца. Ну, это заўсёды было. Добра, вы павінны былі вярнуцца. Так, дарэчы, гульня будзе на ангельскай. І з-за таго, што... я проста не буду паспяваць гэта агучваць усё. Вось, але зараз па сутнасці падсумаванне пра першы выбух. Вось, пра першы выхад смерці. Ну, па сутнасці расказваецца падзеі першай часткі, літаральна проста ў словах. І мора мы слухаем. Як толькі ўсе скончылася першая частка, Сэм і Лу зніклі. І я не дачытаў апошнюю сказ. Таму што калі я пачынаю перакладаць, я не пачынаю паспяваць. Вау. Што адбываецца? Ніхалера не зразумела, вельмі цікава. Me? I've always loved porters. Я, можа, вам субтитры больш зраблю. Across rivers, mountains, and endless deserts, they come to deliver something priceless, a glimpse of a life I've never known. They're my window, my sole connection to the outside world, and I know they'll be back again today. -61. Have I ever really loved? Кайфуй. Do I deserve what I've got? Now the great systems turn to traps and the fear is switching sides. I own $1 million worth of stock, but I still won't sleep at night.
What is it that I've become? -61. Now the water level rises high in my cold paradise, where men sit in circles and talk numbers I never really like. Блин, які ж кайфовы саундтрек, ўжо падабаецца. Наколькі я ведаю, Вудкіт рабілі саундтрек. Іх гэта вельмі кайфовая банда, хотел сказать. Where is it that I belong? -61. Now the wind cuts the leaves like a knife, and the sun is out of sight. I see the world I built lose. Цікаво, куди ён накіраваўся, таму што там расказваецца пра тое, што яны зніклі пасля... Блін, як жа кайфоў пад музычку. Я зараз нават каментаваць не вельмі жадаю штосьці. Жадаю проста павайбіць. Okay, time to head home. Домой? Да, куды мы домоў? Вау, кайфы, музычка. Добра, пайшлі. Цішэй. L1, добра. Вось туды нам. А злева... Супакоить луз, сховать меню, наблизиться на R3. О. Там город некий. Заверлай мне атрымалася. Не только мне атрымалася, у меня есть картка захопу, просто не поспел. Ну, просто не поспел, не было часу. Вось. Картка захопу наладжана. Глядзіце просто, для того, каб наладзіць картку захопу, мне патрэбна поўнасцю увесь захоп наладзіць на іншым кампе. Я гэта зрабіў, ну, па сутнасці, амаль усё. Мне не хапае толькі некалькі тэстаў правесці і саму картку захопу падключыць. Але нават гэта можа не спрацаваць, таму што у мяне... Вось. Утрымліваць. Это самае, баланс. Блин, які ж кайф. Дык вось. Я просто настолькі мне гульня паглынае, што я трошкі мне думка губляецца. Калі буду бессвязна размаўляць, то вы разумееце, што мне просто я у гульне поўнасцю. Выбачаюся. Але так, карацей, справа ў чым? Мне. Блин, які ж кайф. Вудкіт вельмі падыходзіць. Сюды. Ну, по-моему, гэта Вудкіт. Ну, голос вельмі падобны на Вудкіт. Я просто ведаў, што яны будуць в этом самом... Ну, замест... Блин, як жа у папярэдні раз... Так. Сканер. Дакладна. Я уже забыўся. Все узгадывать. У першай части не Чорч, по-моему, былі, так? А не Чорч, пачакайце-ка, як жа у першай частцы называлася? О! Адразу з сабой. Ну, давай. Лоу-рор, вось. Роу-рор. Не, там лоу-рор. У мяне і першая ўразіла, але для 6гадовай гульні яна шмурана выглядала, нават не ікнула на маёй будаванай графіцы. Я здзіўлены, ну, по типу Death Stranding быў не... Калі ён выходзіў на кампе, ён быў спачатку, мне падаецца, скардзіліся, што ён не вельмі аптымізаваны быў.
Вось, але ён быў і на PlayStation 4 не вельмі аптымізаваны. Вось, першы Death Stranding, я вам скажу. Ён потым быў дапрацаваны, то бок ён пачаў лепей працаваць з часам. На выхадзе ён быў, для кансолі ён быў у парадку. О, вось гэта кайф. Тут ёсць камера, карацей, проста гэтага самага, ну, па тыпу агледзецца. А Саліст памёр, таму ад Лаурор можна не чакаць, можна было бы не чакаць, што яны зробяць саундтрэк. Ось. Я магу хадзіць, які ж кайф. У гэтага ў першы час не хапала. Толькі кантраляваць складаней. Значна складаней, таму што камера так круціцца. Але мне падаецца, я не туды іду, але пофіг, як жа прыгожа, я не туды іду. Да цемені? Што? Пачакайце, дзень ноч ёсць? Не, я ўсё правильно іду. У меня аж мураши по скуры, я... Кайфай. Калі тут дзень-ноч змяняецца, так мне рэальна паспрашвацца патрэбна, гэта самае. Gatewake? Што? Што гэта нахрен такое? G-Scale Gatewake. Я не ведаю, што такое. Брама трасення, я не ведаю. Что такое брама? Что за холера? Утрымліваемся. Пагушкать лу так можна было. Там была кнопочка. Блин, і мы нават ляглі, вы разумееце? Нас там хістала так, што мы нават наперад не йдем. Так, вось, да рэчы, пагушкать нам нават патрэбна зараз. Каб вы разумелі, калі вы на геймпадзе ў першай частцы было кайфова, мне патрэбна геймпадам яго убаюківаць, я зараз проста рухаю геймпадам уверх-уніз, каб ён супакоіўся. То бок я, тыпу, калі занадта рэзка гэта рабіць, то можна наадварот яго разлаваць. Спакойна хістаем яго геймпадам, уверх-уніз яго ваджу, каб вы разумелі. А ўлева-ўправа можна? Не? А чаму ўлева-ўправа не працуе? Яе? Лу, гэта яна? Я заўсёды думаў, гэта што ён. Я ўвесь гэты час памыляўся? На першай было Луіза. Блин, у меня з головы вылетело гэты факт. Ну, я не памятаю такога. Не падай на живот там Лу. Ну, блин, сапраўды, гэта жесть. Так, давайте тут трошки пойдем. А я могу караскаться ж так? У меня ж нормально. Оп. Ось тут камяні обвалилися трошки. Давайте. Оп. Осторожненько, потрымаемся. Мне падаецца, на іншы бок трэба было. Лепей давайте абыдзем адразу, каб помылку я не рабіў. Так, лепей давайте злева. Мне падаецца, глобальна без розніцы, але мне падаецца, зручней будзе. Напрыканцы, у самым канцы было фото і маленькая ручка. Я не памятаю такога. Ну, я просто мог забыцца, гэта нармальна для мяне. Вось, я раней запамінаў усе маленькія дэталі, але чым як расла колькасць гульняў, якія я прайшоў, пакрыху яны пачалі замывацца, і я магу упускаць нейкія моманты. Просто таму, што за колькасці. Ну, мне падаецца, у галавы ўсё ж такі ёсць абмежаванне на памяць. Ведаеце, падаецца, можна бясконцую колькасць бескарысных фактаў запомніць, але падаецца, не бясконцую колькасць. Нават на бескарысныя факты не хапае месца ўсяго. Памятаю, быццам гэта было некалькі дзён таму. Ну, добрая памяць, добрая памяць. Так, добраненько, мы тут на пясочак перайшлі, тут папрасцей ісці трошки.
Нормально. А давайте карты біоту з'їдім. Раз уж навчання. Менюшку эту. Я просто узгадываю все по крыху. Так. Это... А где криптобиоты? А, и вось оно такое. Добро. А чому я не могу його з'їсти? Ну, смотрите, я ж собрав 4. А, узровень крові на максимум мені не потрібно. Зрозумів. Дощ почався. Опа, почалося. Будем. Я уже ведаю. А, это бегче. Добре. Яны не смачны, но і там по твару саме зрозуміло. Але ж ён потім подсел на їх. Так, я думаю, по гэтай даліне, калі глядзець на маркер, бачыце, злева яшчэ ўзроўні можна глядзець, дзе будуць пад'ёмы, дзе будуць спускі. Так што, в прынцыпе, можам спакойна амаль па роўнай мясцовасці просто по прамой датыктаць. Не праблема. На больницу пошел. Так, тут не тупик же, сподіваюся. Нормально, обыдем. Який ж кайф, а? Бяжиш собі такий, дождик накрапывая. Слухаешь это все в наушничках. Кайфуй. Я сподіваюся, гульню вам добре чуйно, і мені так само добре чуйно. Я не упомню наконт баланса гука, до речі. Може бути, треба нечто змінити, коли нечто дренно звуком, кажете, будь ласка. Поспробую виправити. Наскільки змогу. Оп, рака. Так, на раку я трошки не розлічував. Мені потрібно переходити її? Мені прийдеться її перейти далі. Она просто, он литерально мне в уши интимненько так накрапывая, я вам не могу вам передать кайфовое. Я ще, геймпада, я чую камінчики. А, блін! Послизнувся трошки. Те саме... Як воно? У геймпада ж ще чувається вібрація, гэта мелкая дождя, він кайфово. Вітаю, Михайло Гереза. Вітанушки. Так, лестница. А, у меня есть лестница с собой? Я думал, у меня не... А, так докладно есть. А что это еще у меня такое? Зрозумел, это можно спускаться будет. Лестницу... Давайте вот тут кинем. Я набыл ее, так. Это не демка, это набыто, я буду 100% проходить ее. Можно просто перевести, но мне нужно навчання, каже. Я роблю, мне учить. Так, я веду, я гуляв першу частку, 3 рази проходив першу частку, Михайло Гереза. Я добре ведаю. Ось, нехай гульня мене веде, як веде. Я тут чилю, кайфую. О, на вот улу такий капюшончик продуманий. Сам, а ты не боишься их уже?
А у чым прикол дэс? Што, яны ўжо не пагроза? Ні халеры сабе. Гэта ўсё ілюзія спецыяльна, каб хаваць сховішча. Яны спецыяльна як пужалка па тым працуюць. Это быў наш дварэцкі. Ну, падобна так. Блін, прыкалдэс. Я... Ці шэдэўр, ці не шэдэўр? Я не скажу, што шэдэўр, але гэта вельмі кайфовая гульня. Ну, і першая, і зараз я ад другой кайфую. Вельмі для мяне. Not bad, little porter. Not bad at all. Okay, little. Time for some nom-noms. Come on, open up. There you go. А ось і Fragile. А, яна ж яна яго не знаходзіла дагэтуль? Ну, проста па выглядзе яна не да сябе, як дадому ідзе. Яна раскрыла, што гэта ілюзія, ўсё. Ну, галаграма. Who's there? Ён тут банан яшчэ ўзяў у рукі. Who are you? Fragile? Were you cooking? What are you doing here? I've been looking for you. Nothing's worrying me. Wow. Lou's growing up fast. You two look good. Like a happy family. Here's a gift. The finest Carol printed diapers. Thank God. Памперсы карацей, ну, How'd you track us down? подарили Got карацей. hooked up to the Carol network. Service now extends to the whole region. Ага. I let myself in with this. You can use Carol printers now too. Guess it's time we thought about moving. Maybe further south. Ён з'язджае ўсё далей ад сеткі доставы. То бок, ну, хіральнай сувязі. Ён едзе ўсё далей ад гэтага. Цікава, чаму? Overdoing it left me with some kind of syndrome. They call it jump shock. Ага. Яна не можа больш скакаць. You care for a drink? Ну, калі хто не ведае, Fragile мела магчымасць скакаць у першай частцы і хутка перасоўвацца паміж лакацыямі.
Business, huh? I mean, for a moment there, I thought maybe you wanted to catch up. I have a job for you. Take it, and that whole mess over how you left Bridges will be wiped from the record. You won't have to Дрон live доставщики in есть, hiding до речі. What about Lil? Просто вони працюють на хіральній сувязі. Ну, типу, їм потрібна хіральна сувязь, і без хіралі вони не працюють. We're talking Ще в about складанні, Bridges під now. сцену я це розказувати не буду, я спробую не пропустити сюжет ще. You'll have to work it out. Sam, you brought America together, helped it be reborn as the UCA. But I'm afraid that Death Stranding is far from over. Humanity is still in danger, still on the brink of extinction. Don't act like you don't see it. A lot of things changed after we went off from Rome, especially within the UCA. Bridges no longer oversees the distribution network. They withdrew once things were up and running. So your friends and co-workers all went their separate ways. And that's not all. Die Hard Man is not the president of the UCA anymore. In case you're wondering who's handling distribution now, A Pass 4000 has revolutionized the whole process. It utilizes the Chiral network to manage. Вообще полностью на дронового переставили. Within network coverage, there's no need to rely on human porters anymore. And no need for Fragile Express, of course. So after I closed up shop, I went and started a new group. One that handles work in regions outside the UCA. We decided to call ourselves Drawbridge. And we still require the services of human porters that can work outside the network. Preferably ones with dooms who can sense BTs. Sam, I'm asking you to go to Mexico. To extend the chiral network to this. Я ще розпочинається, я ще одна частка починається з того, що саме кудись посилають. Йому і так нормально було. You're asking or is this coming from the UCA? Both. The UCA came to Drawbridge, and now I'm coming to you. So, what do you say? Короче, опції у діалогах. Ні холери собі. Давайте зараз короткий момент, я просто не поспівав за коментарями, і, ну, хочеться це саме, ну, трошки нагнати. Короче, люди ўсё яшчэ патрэбны, таму што людзі патрэбны там, дзе патрэбна... Карацей, роботы працуюць там, дзе ўжо ёсць сувязь хіральная, так? Ну, карацей, тут ёсць мясцовы інтэрнэт, так? Вы, па сутнасці, чалавек, які пракладвае інтэрнэт. Калі вы, ну, пра першую частку кажу, пра другую, хутчэй за ўсё той же самы падыход. Карацей, вы займаецеся тым, што прыходзіце ў месцы, дзе інтэрнэт яшчэ не пракладзены, пракладваеце гэты інтэрнэт. Калі інтэрнэт ёсць, можна і дрон апусціць. Чым мацней сувязь, тым больш дронаў можа хадзіць, як бы. Па сутнасці, як бы, калі ў першай частцы Сэм поўнасцю, як бы, усю Амерыку аб'ядноўваў, яна аб'ядналася і праз, нягледзячы на тое, што пасля падзеі першай гульні, я так разумею, прайшло 11 месяцаў усяго, то мы ўжо, як бы, перасунуліся ў, ну, на 10 на поўдні, і далей ідзем на поўдзень, яшчэ далей, дзе хіральнай сеткі няма. Сам просто спрабуе адчапіцца, ну, па тыпу... Сама не вельмі падабаюцца людзі. Вось, і ён бы хацеў бы жыць просто, блин, сабе паасобку. Вось, і ў прынцыпе, зразумела, гэта было яшчэ ў першай частцы, але яго, можна сказаць, прымусілі да выканання яго квеста ў першай. Вось, і тут, па сутнасці, пачынаецца тая ж самая халера. Яго знаёмыя, яго мінулае, яго наганяе і жадаюць, каб ён выканаў усё ж такі. А чаму дождж ідзе? Я зараз толькі зразумеў. А чаму ў хаце дождж ідзе? Гэта галаграма зноў жа, я так разумею. Просто я так... Вы бачыце гэта? Я не задумаўся над гэтым пытаннем, зараз задумаўся. Вось. Добра, ісці далей на поўдзень. Чаму я? Самае лагічнае пытанне. Seriously, why me? Чаму зноў? Чаму ў нас?
Deadman, for one. He's currently working at a lab in southern Mexico. Ён у I don't know Мексиці, the це details, один but із the персонажів research першої they're частки. conducting there is important. Very important. And there are certain things he'd like to tell you in person. Угу. Добра. Карацей, каб вы разумелі, уся каманда, якая была ў першай частцы, яна як бы распалася, яна зараз знаходзіцца, кожны займаецца сваімі справамі. І атрымліваецца Дэдман, адзін з персонажаў першай часткі, ён якраз такі адправіўся, ён знаходзіцца ў Мексіцы, і ён хацеў бы штосьці нам перадаць. Які яшчэ... Чаму мы, ўсё роўна? Гэта добра, канешне, але яшчэ That's што-небудзь? one reason you got more. I do. And this one's serious. There is some BT territory near that lab I mentioned. Там шмат BT. They monitor the chiralium levels, and recently they've observed unusual activity. І там нешта адбываецца яшчэ ў той лабараторыі, дзе Дэдман знаходзіцца. But they seem to think there's a good chance a massive BT is headed their way. And if they're right, then I want you there, ready to kill it before it kills them. Don't forget, Sam. You were the first person in the world to ever take out a BT. Добра, ну то бок атрымліваецца... Не, ну ўжо мне дастаткова матывацыі. Вось. Ну, для мяне, для гульца, тыпу, гэта нармальна, тыпу, чалавека знаёмага выратаваць па сутнасці. Цікава, давайте яшчэ, можа быць, штосьці спытаць. Давайте. Далей будзем ціснуць сюды. Guess that makes sense. But something's still bugging me. What? All this talk about extending the network into Mexico. Isn't the UCA basically expanding their territory? Па сутнасці, UCA будзе мець больш уплыву далей. Яшчэ больш тэрыторыі забіраць. Sam, it's not like that. They're not trying to take over the world. They just want to link up new areas with the chiral network. Like the internet before the Death Stranding. Public infrastructure to connect people. Which is why, instead of turning to an established government agency like Bridges, the UCA contracted a private organization like ours, who then decided to employ the services of a freelancer like yourself. So please, Sam, won't you help us out? Што цікава, у меня есть варыянт по типу я не буду гэта рабіць. Цікава. Так, а як же наконт галасавання? Галасаванне працуе. Вы можете ўсё яшчэ галасаваць за гульні. Бот працуе. Я не магу без карткі захопу вывесці на экран. Ну, типу, я не магу вам просто паказваць спіс лідараў. Для гэтага патрэбна дарабіць, карацей, яшчэ картку захопу. Я яшчэ не скончыў налады на кампе на іншым. І трэба дрот хутчэй за ўсё не хопіць дыстанцыі, таму трэба будзе перастановачку невялічкую зрабіць. Так што я проста фізічна не паспеў да сённяшняга стрэма. Можа быць, у сераду ўжо будзе з спісам лідараў, тут паглядзім. Ну, вось, я не ўпэўнены. Ну і хацелася б час часу катоў вам уключаць, калі будзе магчымасць. Вось, так што гэта таксама яшчэ наладзіць патрэбна на іншым кампе. Вось, так што галасуйце як звычайна, ўсё працуе, проста вам спіс лідараў не паказваецца. Калі вас цікавіць топ-5, вы можете заўсёды скарыстацца камандай топ, як на беларускай, так і на ангельскай, просто клічнік топ. Вось, уводзіце, і тады вы пабачыце топ-5 гулін зараз. Так, а як жа тлумачэнне з першай часткі? Там жа было штосьці такое пра тое, што зрабілі ўсе дастаўкі дронамі, але ад гэтага людзі пачалі дурэць. Не. У першай частцы... Ну, карацей, у першай частцы было такое, што людзі, па-першае, разрозненыя, а па-другое, людзям не хапала жывога кантакту. Шмат каму не хапала ў першай частцы просто па тыпу пабачыць іншага жывога чалавека. Некаторыя ж самі паасобку там жывуць у сваіх бункерах. І там была фраза, яна насамрэч у пачатку гульні пракідывалася, не памятаю, можа, за першыя 3-4 гадзіны гульні, што тыпу чалавеку хацелася б пабачыць іншага жывога чалавека. Я думаю, там зноў гэтая праблема будзе з'яўляцца, але зараз мы не на тэрыторыі Амерыцы, альбо дзесьці на поўдні Амерыкі, у лепшым выпадку, і я думаю, пофіг усім, абсалютна. Вось. Так што не наша праблема, карацей, не праблема Сэма Брыджеса дакладна.
А давайте ўсе галіны дыялогаў паглядзім тады, што там з асяроддзям. Chiralium contamination is severe. Some areas have it worse than anything you experienced back in the UCA. Месцамі нават горш, чым у Амерыцы. The timefall storms are growing more intense as well. And, as you can imagine, everything in their path is subject to temporal acceleration. Objects and structures degrade rapidly, while animals and humans grow old and frail in the blink of an Ну, гэта eye. проста паўтарэнне зараз першай часткі, нават катсцэнкі вызятыя. Timefall often precedes the appearance of BTs there too. So you should do everything you can to stay out of it as much as possible. Яна, па сутнасці, тлумачыць геймплей першай There are часткі. many Нам other трэба пазбягаць dangers, біці. The rivers can flood in an instant, and earthquakes happen daily. А вось гэта новенькая. Рэкі можа... Ну, рэкі, карацей, могуць перапаўняцца, і землятрусы могуць быць. Наконт землятрусаў, цікава, што яно называлася, калі мы ішлі сюды, яно называлася Gatequake. Мне цікава, чаму. Mexico has no shortage of beached things. Spirits of the dead washed up from the other side were stranded there just Браматрусы. like Вось. everywhere else. Так. Any human corpse that hasn't been properly disposed of will become a BT. And any living human that comes into contact with a BT will get dragged into the depths of the tar. Giant BTs can and will emerge from the tar as well. And if they succeed in consuming a living human being, they'll trigger a void out, destroying everything nearby in a massive explosion. Several Mexican cities were wiped off the map in this way. The survivors have since become divided and isolated. As most people cannot see BTs, they live in fear of them, and that fear has made them too terrified to venture outside. Ну, па сутнасці, нам трошечки на першую частку распавесці, і у нас засталося толькі два варыянты. Рабіць альбо... Не, я буду ратаваць Дэдмана, ну, тыпу, калі ён у небяспецы, то трэба яго выратаваць. Халера з ім. Yeah, all right. So you'll do it? А, што, спідран, сур'ёзна? То, калі ты адмаўляешся, і ўсё, канец гульні? It's not like I can take my kid with me. If I do this, can you hold the fort for me while I'm gone? Play babysitter? We're inside the network. There's a child care app I can use. It'll be fine. The lab is only a few days away. I promise he'll be back before you know it. Link up the region as you head south, and come home safe. We'll be waiting. Блин, ну так, я думаю, ему складаненько просто так без лупа ісці. Эпизод перший, Сэм. Только не кажите мне, что мы зараз будем яшчэ паміж персонажамі скакаць. Ладно, не кажите мне, нават калі гэта праўда. Ну, не спойлерыце для мяне гульню. Ну, вось чаго вы ўсё адмаўляецеся адмаўляцца. Ну, вось падабаецца нам нам падабаецца не адмаўляцца. Адмаўляцца. Не, я ўжо заблытаўся там. Занадта не шмат не. Go on. Slide it on your thumb. Like a ring? Угу. Перстоночек замест наручников. Try sticking your thumb out, like you're giving me a like.
Окей. Access your ring Вось і terminal наш to view the термінал. map. From here you can check order details as well as the cargo for delivery. Now then, let's review the mission that you'll be undertaking on behalf of Drawbridge. Your destination is a research lab in southern Mexico. When you arrive, you'll need to use the Cupid to connect it to the chiral network. Chiral communication utilizes the beach, where time barely passes. Using the Cupid in conjunction with the delivery terminal will allow us to initiate a zero-time massive data transmission. But because of the distance, it's not feasible to head Такое straight адчуванне, to the што lab to акторка establish a нават connection. трошкі гучкі You'll іншыя. need to use the way stations to extend network coverage until you're close enough to get the lab online. Your first stop is C1, Ciudad Nuda del Norte. Bring them a delivery and welcome them into the network. Improper corpse disposal remains a serious problem in Mexico. With every additional corpse that spawns a BT, the risk of a void out grows even higher. C1 in particular is struggling to handle this issue. But once they're online, we can give them the technology they need to address the situation. Why don't you take a look at the cargo you're carrying by opening the menu? Так, давайте я одну штуку тільки зроблю. Я, може, налади чатки трохи. Так. Я просто... Мені перекриває трохи чатка зараз гэтым. Тое, што кажуць. Мне Why don't you цікава... take a look at the cargo you're carrying by... А як мне... Зараз, пачакайце-ка, я трошки чаткай разбяруся, бо трохі незручна. Трохі незручна мне. А дзе бы мне... А дзе гэта... Я памятаю, што наладжваў гэта неяк. Так. Ось, опцыя оверлея, адлюстроўваць чат. Актыўнасць адлюстроўваць. Не ведаю, што такое. Давайте, няхай будзе. Перанясу, можа, ўправа ўверх. Вось так. Так, толькі 5... ну, зразумеў, я просто трошки выпал з вашай размовы, якраз такі зачаткі, таму што гэта самае, кантэкст. Дык вось, карацей, наша мапа. Так. Дарэчы, як далёка я магу з яе злезці? Мне цікава проста. Окей. Яна не такая і вялікая пакуль, але зноў жа, у першай частцы была таксама першая мапа маленькая. Ну, падаецца, яна па памерах прыкладна такая ж, як першая будзе. Вось, першая мапа ў першым дэстрэнінгу. Окей, там цікава неяк. Дык вось, зараз падсумаванне трошкі. Зараз мы пра пракладку інтэрнэта. Прасцей за ўсё тлумачыць інтэрнэтам. Мы зараз якраз такі гэта і зробім для таго, каб дабрацца да Дэдмана, нам патрэбна будзе пракласці гэты інтэрнэт. Для пракладкі інтэрнэта нас першае, ну, наше спалучэнне, вось гэта ланцугу, яно будзе у Ciudad Nuda del Norte. Я не ведаю, я па-мексіканскі не шпрэхаю, таму нічога вам сказаць правільна не змагу. Вось. У іх не хапае зараз, у іх праблема з тым, каб трупы вельмі небяспечная штука ў свеце дэстрэйнінга. Калі BT, гэта Beach Scene, гэта пачвары, карацей, вось гэтыя, яны, калі паглынаюць жывога чалавека, то тады адбываецца выбух і, ну, карацей, гіганцкі, як ядзерны выбух такі, толькі без зараджэння, проста гіганцкая варонка. Усе ўнутры яго таксама загінуць. Так што гэта вельмі непрыемна і некарысна, лепей такое не атрымліваць. Толькі ў Мексіцы, калі у Амерыцы ёсць, карацей, тэхналогіі, каб пазбаўляцца пляжнай істоты. Ну, можна так сказаць. Вось. Дарэчы, давайте я оверлей ўсё ж такі трошкі яшчэ змяню. PI. Ну, можна сваімі скарачэннямі, просто ведаеце, калі... Так, як я гэта рабіў? Пачакайце, я ўсё яшчэ з оверлеямі клапаюся. Так, вось гэта... Чакайце-ка. Так, я зразумеў. Вось гэта і вось так, усё добра.
Вось. Просто, ну, чым больш я паспрабую тэрміналогію прыдумаць, а тэрміналогіі тут хапае, я, карацей, тэрміналогію перакладаць не буду. Я буду адзін раз па тыпу казаць, ну, можа быць, тлумачыць некалькі разоў на стрыме, але я буду карыстацца ангельскімі назвамі, таму што гэта тупа разгружае мне галаву. Ну, і мне не патрэбна трымаць у галаве ўсе пераклады, якія я сам сабе прыдумаў. Ну, то бок такое. Вось. Так што BT, вось гэтыя пляжныя істоты, яны якраз такі, калі з'ядаюць чалавека, адбываецца выбух, і для гэтага патрэбна ад трупаў пазбаўляцца. Пазбаўляцца патрэбна спальваннем трупаў, і хутчэй за ўсё яшчэ нейкая можа быць свая магія патрэбна. А пасля гэтага ў паветра выпускаецца шмат хіралія. Хіраліі гэта ўвогуле такая хрень, скажем так, якая знаходзіцца, ну, якраз такі з патусторонняга сусвету. Як бы кожны чалавек мае трошкі хіралія, гэта як бы яго адлюстраванне ў іншым сусвеце. Ну і атрымліваецца, калі цела жывога чалавека, ну, калі памерлага чалавека, калі ад цела пазбаўляцца, то хіралі будзе выкідвацца наружу, а гэта працягвае зноў яшчэ дадатковых BT. Карацей, вы яшчэ пабачыце хутчэй гэта ўсё. Альбо гуляе нам патлумачыць. Мы павінны дапамагчы ім спалучыць іх з сеткай, пракласці ім інтэрнэт, каб перадаць ім тэхналогію. Вось. Можна яшчэ ў смалу хаваць. Ну, так, можна. Але нават у смале могуць з'есці BT-шачкі. Ёсць верагоднасць, мне падаецца. Так, добра. Далей туторыял. Вось яна брама хіральнай сувязі. Што цікава, так, дакладна, глядзіце, у іх жа няма тэхналогіі. Глядзіце, якая штука. У першай частцы, калі мы прыходзілі на новы, спалучалі інтэрнэт, па сутнасці ім не хапала толькі актывацыі інтэрнэта ў першай частцы, так? Але ў Мексіцы нават, то бок, як працавала ў першай частцы? Мы, па сутнасці, не тыя, хто першыя пачалі пракладваць інтэрнэт. Мы яго злучылі толькі. А інтэрнэт, як бы, станцыі для гэтай сувязі, яны былі ўжо пракладзеныя. Зараз мы якраз такі увогуле браму гэтую прынясем на лакацыю да іх. То бок яны, па сутнасці, адвязаны, нават у іх няма тэхналогіі тэрміналаў гэтых сувязі. Так што мы ім тэрмінальчыкі яшчэ прынесем. Дадаткова яшчэ рэчы далі. Трошкі зброю нам далі. Мадэмы ўжо... Так, мадэмы літаральна там стаялі, мы проста дроту ўваткнулі, там спецыяльныя хіральныя. Вось. Ну, гэта літаральна сутнасць першай часткі, вы падключаеце дроты. Пры гэтым людзі могуць адмаўляцца ўсё роўна. Нягледзячы на тое, што тэрміналы ў іх ужо ёсць, ну, там бункеры рабіліся з тэрміналамі гэтымі. Вось. І тэрміналы даставляліся яшчэ першай хваляй тых, хто спалучаў Амерыку, то тут у нас трошкі па-іншаму будзе. Ну, ўсё, ў прынцыпе, як бы... А што я... Давайте зберам з сабой ўсё. Стрэльбу гэтую я, можа быць, не буду браць. Я ўвогуле невялікі фанат у гэтай гульне змагацца, ну, па тыпу страляць. Вось я возьму... Не, ў гэты раз давайте возьмем ўсё, калі гэта ж навучанне ўсё ж такі. Так. Ну, і ўсё ззаду нагрузіць нам. Нормально, в принципе, порядку. Пісталет просто, мне падаецца, самы кампрамісны варыянт, бо я вінтоўку цягаць з сабой не вельмі жадаю шчыра. Ну, гэта на потым я... Так, пераразмеркавалі, каб вага была палепей, а то у нас усё было літаральна на спіне. Тут можна кантраляваць літаральна месцазнаходжанне ўсяго, што ў пакеты сабе пакласці, што дзе, але дзякуючы аўтаразмеркаванню я свой цэнтр вагі адразу атрымаў на даволі неблагі. І шлях прадумаць. Гэта таксама не абавязкова, можна гэта самае імправізаваць, карацей. У нашым выпадку гэта, я так бачу, увогуле лёгка ўсё. А, вось бандыты праблема будзе. Это нават не пісталет лазера. Я ўвогуле удакладню, што ўся зброя, яна прагаворвалася, уся зброя зроблена так, каб не забіваць нікога.
Таму што калі вы забіваеце, гэта стварае яшчэ больш праблем. Ну, ніхто так не робіць. Ну, акрамя маньякаў-тэрарыстаў. Так. Рака. Вось тут бандыты узброеныя. А праз вялікую раку я ўсё роўна не прайду. Гэта не мой варыянт. Ну, тыпу, тут я дакладна не перабяруся просто так, мне не хопіць. Так што мне прыйдзецца ісці праз масток і праз гэты горад у любом выпадку. Я магу спрабаваць абысці бандытаў. Тыпу, зрабіць сабе шлях вось так, тыпу, па ўскрайку. Так, вось, давайте. Лузнёйкі пакінулі. Так. Луз застанецца з ёю, яна будзе прыглядаць. Мы можам абысці раку, у прынцыпе. Нам не патрэбна абавязкова праз раку ісці, так? Мы... Блін. Так. When you plot a route on the map, you'll see what hazards you may run into along the way. You can face these challenges head on, or try to find a way around them. Я просто обойду. How Ну, you типу, get to your простее обойти в destination is этом up to выпадку. you, but think it over before getting underway. А чаму... Пачакайце, так, прыбраць усе маркеры. І малюем шлях сабе. Абойдем... Блин, ну не чапляйся. Так. Вось так і... Вось тут праз раку прыйдзецца прайсці. Тут я не бачу ніякіх пераходаў. Давайте вось так зробім. Глубокая вода. Ну, калі што, будзем імправізаваць. І вось так дабяромся. Гэта маляваць не абавязкова зусім. Ну, тыпу, я малюю, таму што я... Так, скончылі стварэнне шляха. Мне падаецца, гэта даволі бяспечна. Тут, па тыпу, я проста абыду ўсе небяспекі. Вось, спакойна перабяруся. Так, добра. У першай частцы, калі дакладна памятаю, была асобная зброя, каб забіваць і каб не. У гэтай частцы ў зброі ёсць летальныя і нелетальныя рэжымы. У першай частцы справа ў тым, што пытанне, калі вы гулялі. Калі вы гулялі ў гульні на выхадзе, ніякай летальнай зброі не было. Па-мойму, да самага канца гульні. Ну, тыпу, у першай частцы, зараз, я калі перапраходзіў трэці раз, там дакладна давалі амаль, ну, вельмі рана ў гульне табе давалі зброю, якая, па сутнасці, магла забіваць. У першай частцы, калі вось яна толькі на выхадзе была, першая хваля, без патчай, у яе літаральна ты не мог нікога забіць. Просто альбо адсутнічала, альбо давалася ў самым канцы гульні, але мне падаецца, увогуле не давалася такая магчымасць. Не, давалася, хлушу. Давалася, але вельмі доўга і складана. Тыпу, ну, гэта не так-то проста было атрымаць. Не ўпэўнены, што нават сюжэтна было. Вось, давайте перад тым, як я выйду, а то зараз падзе катсцэна нейкая, яшчэ што-небудзь. Давайте невялічкі перапынак. Я зараз адыду на хвілінку, вадзічкі пап'ю і вярнуся да вас, добра? Ёсць жа два розныя першыя гульні, звычайная і рэжысёрская. Таксама, я гуляў два разы, па-мойму, у звычайную і рэжысёрскую адзін раз яшчэ. То бок я гуляў, я дакладна ведаю. Я магу плытаць некаторыя дэталі мелкі, таму што, зноў жа, гэта некалькі праходжанняў, і ў мяне памяць можа падвадзіць проста. Бо я праходзіў літаральна на самым выхадзе адразу, першую частку. Я, па сутнасці, і зараз адразу на выхадзе праходжу, проста я трошкі спазніўся. Ладненька, зараз невялічкі перапынак, хутка буду.
Я вярнуўся. Летальную зброю даюць у першым полі бітвы. Можа быць. Мне падавалася гэта толькі ў рэжысёрскай версіі, таму што я здзівіўся, што мне так хутка яе далі, калі я праходзіў рэжысёрскую версію. То бок пазней. На першай, калі толькі гульня выйшла і яе яшчэ не абнаўлялі, мне падавалася яна вельмі далёка. І першае поле бітвы яшчэ вельмі далёка. Ну ладно, гэта мне можа... Я магу і памыляцца. Ну, я шчыра, я магу просто рабіць памылку. Вось. Просто на поле бітвы давалі, калі я памятаю правільна, да рэжысёрскай версіі, да ўсяго там у самым пачатку, у вас была па сутнасці тая ж самая зброя, якая крывёю страляе. Вось. Добра, отправляемся. Latest model Cupid. Just completed. Новый Cupid. Вось гэта якраз таки штука, якая падключае тэрміналы. Але ён трошки па-іншаму выглядае. Like last time, you'll be using it to welcome people into a whole new world. It won't be any harder than before either. The Chiral network terminals are ready and waiting. Bridges saw to that. Emily's expedition split into two groups midway. The first continued west, while the second cut south into Mexico. But again, they were only able to lay the groundwork. Until you bring those terminals online with the Cupid. The network... Емілі ўсё ж таки зрабіла частку працы, то бок мы не самага нуля там усё ўсталёўваем будем. Чаго з рукамі ў яе яшчэ не тлумачылі, не. Оп. Криптобиот пайшоў. Let you get fragile any trouble, I'm gone. Першы трейлер да странінга другого падказвае мне, што ў іх усё ў парадку не будзе. Ну ладно, да гэтага яшчэ далёка можа быць. А мы адпраўляемся на поўдзень. Now who wants to eat? Блин, мне вельмі падабалася. Ён зараз у сваім па тыпу брыджэс касцюме, так? Ну, там, дроу-брыдж зараз яна, так? Ну, добра, пайшлі. Мне вельмі падабалася, як ён у плашчыкі такім быў у пачатку. Мне вельмі спадабалася, як ён выглядаў такі... Я ў сэнсе ўплыву тэмпаральных даджу адкацілі. Ну, па ідэі, не. Ты, калі пра сюжэтнае... Карацей, для тых, хто не ведае, вось гэта Фрэджайл, жанчына, у яе, насамрэч, усё цела састарэлае. Яна трапіла пад тэмпаральны дождж. Вы ж тады, калі вы гэтага не ведаеце, то вы... Так, давайте прыпынімся. Накідваем лору. Тэмпаральны дождж. Гэта дождж, вось, які зараз, напрыклад, быў навокал нас. Тэмпаральны дождж — гэта такая штука, якая старэе ўсё, што навокал. То бок, без розніцы. Там усё патлумачыць, дайце часу. Ну, блин, я зараз гэта самае, я зараз пра першую частку кажу. Вось. І атрымліваецца тэмпаральны дождж, ён прасоўвае час наперад, па сутнасці. Вось усё, што ён робіць. Раслінкі растуць хутчэй, людзі старэюць і гэтак далей. Фрэджайл, якую вы зараз мы бачылі, у яе ўсё цела вось у гэтым камбінезоне, у яе ўсё цела састарэлае. Ну, тыпу, яна ўсё, акрамя галавы, трапіла пад тэмпаральны дождж. А сам чаго не здзівіўся? Ну, сам дзіўны. Яму трошкі... Ён такі, ён часта не задае пытанні, якія хацеў бы задаць, па яму бачна. Так, наш Одрадек падказвае нам нешта. Оп. Вы же разумееце, я лутагоблін. І як мінімум спачатку... гэта стрэльба, мне не цікава. Я зараз з сабой усё смецце буду збіраць, якое знайду. Ну, акрамя таго, што мне не патрэбна. Цікава, а груз мне зараз адразу будуць даваць альбо не?
Блін, кайфовая музычка адразу грае. У першай частцы не хапала, каб музыка была амаль увесь час. Ну, вось мне гэтага не хапала. Зараз музычка грае, я кайфую. Праверыць рыштунак. Затрымліваць. Усё зразумеў. А можаш сам каляска схавай назад лесвіцу? Яна мне не патрэбна. Ой. Схавай лесвіцу, Сэм. Сэм, ты можешь коляска лесвіцу назад поставить? Ну, я натиснуў направо. Сэм, схавай. Ось, дякую, Рікі. А то узброіўся лесвіцай адразу. Так, вось музыку я бы жадаў, каб у першай частцы быў по тыпу плеер. Што, падабраць? Хералей. Оп. Добра. Я ў першай частцы самае, што я шкадаваў, я спадзяваўся, што хаця бы ў рэжысёрскай версіі гэта зробяць, што вы можете слухаць музыку, уключаць сабе, ну, по тыпу плейліст. А вось зараз музыка, дарэчы, скончылася, я не ведаю, яна ўключыцца потым альбо не. Можа быць, тут тая ж самая халера? Блин, этот отстой. Мне гэтага яшчэ ў першай частцы не хапала, каб просто сядзець і з музыкай гульні бегаць. Ось, бо часто бывае такое, што вось ціханька у вас нічога не адбываецца, вы просто тупаеце сабе. Ось, можна спрынтаваць, калі што, я ведаю, што можна спрынтаваць. Ну, ніхто не напісаў, але я адразу вас папярэджваю. Я ведаю, што можна спрынтаваць. Але я чылю і кайфую. Я бачу, дарэчы, вось гэтая брама, там павінны быць ворагі, так? Опа. За гэта забяром. Згублены груз нейкі. Так. Вось туды я не жадаю. Ну, я спрабую абысці тое месца, так? Бачыце, там небяспечна. Але ў мяне можа быць зараз праблема. Там пад'ём можа быць занадта высокі, я не жадаю губляць лесвіцу на гэта. Калі трымаецца, я залезу тут. Я ж без лу яшчэ ўвогуле. У мяне ж няма ніякага спосаба біці бачыць. Я зараз зразумеў. Калі будуць пачвары, у мяне будуць праблемы. Сэм не можа бачыць пачвар. Ну, по тыпу гэтых самых. Якія вось вылазяць пад дождж. Ён іх сам па сабе бачыць не можа, і ў яго ёсць адчувальнасць да іх. Але вельмі слабенька, у яго просто по типу мурашы па скуры ідуць і алергія, скажем так, на іх. Вось. А так у астатнім не. Блин. Так. Усё, мы абыдзем нормально. Вось я так і пазбегну, карацей, сабе праблем. Вось, і лу ён як бы без лу, ён не можа нармальна бачыць гэтых пачвар, ім патрэбна абавязкова Bridge Baby, іх называюць, BB. Вось. Там потым будзе плеер, дзякуй Богу. Так, гэта сам адразу пагадзіўся пакінуць лу дзеля карпорацыі, ні разу не адмовіўся, там дакладна ён дзіўны. Ну, зараз жа ён пакінуў Fragile. Яна давярае яму. Ну, бо яна давярае яму. Ён давярае ёй, наадварот. Вось. Як бы, ўсё ж такі, першая частка нікуды не падзелася і сам змяніўся. Вось. Дарэчы, горад. Ага. Брама нейкая. Чаму такая брама цікавая? Ладно, тут можно спуститься где-нибудь? И не разбиться нахрен. Цікава, катсцена проигралася з гэтага боку. Ну, типу, мне реально показала катсцену з той гары, на якую я залез. Это дамба? Так яна вельмі з дзюркамі такімі вялікімі. Угу. Цікава, мне вельмі спадабалася зараз, што катсценка такая проигралася. Можа рызыкнуць і тут паспрабаваць скок? Не, блин, я пакуль. Такая ж катсцена была з іншага боку?
А, тут паўсюль камяні, я зразумеў, тут паўсюль спадае, так што, ў прынцыпе, яно валідна. Бля, дзе-небудзь спусціцца можна, калі ласка, па-чалавечы? І я не жадаю по тыпу... А, вось так. Не тое. О. Я далёка ад іх, я спецыяльна іх абыходзіў, давайте... Я тут... О, вось яно месца. Вось яно падыходзячае месца мне. Давайте зараз асцярожненька. По камянях, каб не разваліцца. Круг ёсць, мне шкада яго. Ну, тут, тыпу, не такой вялікі спуск, каб круг выкарыстоўваць, так што пофіг. Дастаткова было просто знайсці месца спуска. Крыптабіотики. Ходьте до мяне. Оп. Ну всё. Мінус крыптабіоты. Дарэчы, што мы-небудзь можам... Оу. Окей. Оу, і там ворог. Не, тут нічога не бачу. Так. Это не зусім на тое, на што я разлічваў. Так. Оп. Гэта штука на нас яшчэ ідзе, так. Цягнуць яго на спіне? Не. Не буду. Давайте мы скарыстаемся зараз гэтым, каб прабрацца. Ботинки можно было снять, так и навошта мне ботинки? Ну я своих хапаю. Скарыстаемся на больнице, каб не важно пролезть на мост и пройти мост. Але ж тут іх ворагі ўжо ёсць, я магу іх яшчэ заўважыць. Вось там ёсць яшчэ прадметы. Хтосьці носіць прадметы там. А там нікога няма. Цудоўна. Просто по мостку пройдем, карыстаючыся сітуацыяй. Это ж я на мосту правильно езжу, там наперед можно спокойно идти. А, тут мост обваливается. Так, ладно. Трошки обойдем. Посмотрите, трабл nearby. Який такий трабл? Я сподіваюся, ворог не літерально надо мною где-нибудь стоїть. Да, не, подається нігде нема. Добре. Так. А якая складанасць сярэдняя? Першая частка доказала мне і пра шматлікае праходжанне. Блин, яно крычыць, пачакайце-ка. Я не чую ні халеры. Так, мне зараз гульня сама, ну просто улосна было. Што ж я хацеў сказаць там? Так, пытанне было, якая складанасць нармальная. Першая частка показала, што другую частку бессэнсоўна, ну, па тыпу, не мае сэнсу ў гэтай гульне ўвогуле спрабаваць сабе падвышаць складанасць. Вось. Ну, тыпу, гэта нічога не дае вам цікавага. Яно толькі, ну, марудніць гульню, карацей. Такое. Блин, нас лбок сдувая. Заповоливаем, мы стомляемся. А ё-моё, шамаланки. Ай-яй-яй. Так, добро. Идем. Не сноси меня. Мы отключились от херайной сувязі, так что нам потрібно просто
дабрацца да новай кропкі гэтай. Хавацца ад іх. Да сцяны альбо чагосьці, ўсё. Павінна быць бяспечна. Хадзім адразу зрабіў нормальную складанасць. Высокая складанасць у першай частцы была амаль бессэнсоўная. Вы нічога не атрымліваеце сабе, ну, звычайна, ну, яна не падвышае нічога, яна ускладняе толькі бойкі, і ўсё. А бойкі гэта не самае цікавае. Так, яна проста робіць ворагаў таўсцей, а па сутнасці геймплейна для вас нічога як бы не дадаецца. Ну, вы не пачынаеце, толькі бойкі становяцца складаней, а бойкі гэта самая фігня ў дэстрэдзінгах, так што вы не жадаеце бойкамі займацца. А я магу проста перачакаць. Мне гэта самае мапа ёсць? Альбо гэта тыпу сюжэтная, як такая штука. Я думаю, што гэта сюжэтная, мне хутчэй за ўсё не дасць ніякага адпачынку. Мне бы было бы добра... там вось гэта, зразумеў, тут мост абваліўся, і таму я прайшоў вось гэты шлях. Мне добра было бы... Ну, тады давайте проста па прамой ісці, пакуль мы з навальніцы не выберемся. А там ужо паглядзім. Нормально нас тут пяском замяло. Альбо адразу налево. Вось у гэту напрамку. Таму што туды я прыкладна свой шлях і абраў. Не бачу ні халеры. Ага. Так, хоць штосьці бачым, дарэчы. Так, я могу хоць і на мясцовасці арыентавацца, а то ні халеры не бачна было. Што гэта у нас? Лапанькі гэтыя. Лепшыя бойкі ў дэстрэндзінге тыя, якія мы абышлі. Так. Гульня ўвогуле не пра бойкі, яны як бы ёсць, але лепей іх бы не было. Не, я разумею, для чаго, навошта яны патрэбны, існаванне іх патрэбнае. Дык не, мне не падабаецца змагацца ў прынцыпе ў дэстрэндзінге. Можа тут і лепей, але я не жадаю ў гэтай гульні змагацца, я жадаю дарогі будаваць. Тыпу, для таго, каб змагацца, у мяне мільён іншых гульняў. Так, там лесіцца нейкая наперадзе, цікава, што ён там робіць. Мне просто цікава. Я тупо падысці і паглядзець. Гэта па тыпу скрыня з лесвіцай, так? Кайфова. Так, нормально, выбраліся. А мы можем спокойно и так пройсці тут. Мне цікаво просто паглядзець, як мы мокрымі станем яшчэ пасля пясочнай гэтай навальніцы. Оп, глядзіце. Часткова адмылись. Кайфы. Мне падабаецца. Слухайце, а я зараз рукі трымаў, так? А што калі я з рукамі апушчуся? Ну, по тыпу, вось просто пайду. Рукі ён усё роўна над вадою трымае, добра. Каб будаваць дарогі патрэбны палімеры, яны ў лагерах ворагаў. Ты жартуеш. Да ну, ты кпіш з мяне. У першай частцы з ворагаў можна было ігнараваць, акрамя некалькіх босавых сустрэч. Таму што самы лепшы варыянт гэта для першай часткі, каб літаральна будаваць дарогу, то патрэбна узмацняць хіральную сувязь і проста забіраць груз, па тыпу металаў і палімераў і ўсяго. Дабраліся. Так, усё, дабраліся. О, паведамленне. Блін, не тое. О, паведамленне. SSS. Social Strand Service, карацей, SMS-кі мясцовыя. Так. Карацей, селфачы паддаслаць нам будуць, я зразумеў.
У іх усё ў парадку. О, можна лайк паставіць. Ой. Нафігачили лайкаў 14 штук. Я тут для того, каб дарогі будаваць і лайки ставіць, разумееце, ўсё. Мне падабаецца, а як жа яшчэ раз? Трэба не забыцца, як камеру гэтую рабіць кінематаграфічную, каб далёка аглядацца, таму што кайфова. Калі асабіста проста па мясцовасці ідзеш. Мы літаральна раздзелены напапалам чалавек. Ну всё. Доставляем. Подключаем их до интернета. Это наша первая кропка у гульні. Так. Достава. Першая вось гэтая брама. І мы яшчэ пілюлі нейкія знайшлі, так што іх таксама. По дарозе. Можна памыцца, калі ласка. У вас душ ёсць? Блин, груз яшчэ з пылам гэтым кайфова. Ну, вось потым даслалі які. You must be Sam. It can't have been easy to come this far south. You're here to bring us onto the chiral network, right? Так, мы для That's a гэтага. relief. We'll be able to dispose of corpses properly once you've got us online. That'll be one less thing for our residents to worry about. Anyway, I believe you have some cargo for me, yes? Добре, доставляем. I realize it could not have been easy to come all this way. А кацанка будзе? Мне кожны раз падавалася, як мы падключэнне робім. Thank you. We wrote this stuff off as lost. Thanks for bringing it in. Угу. І ось згублену доставку яшчэ адпраўляем ім. Няблага? It's just like everyone says. You're a man that people can rely on. Okay, use your Cupid to bring us online. О, кацаночка, ожидаю, давай. Should allow us to establish a connection between Mexico and the UCA. And with state-of-the-art tech at our disposal, we can finally solve a lot of our problems. Поехали. Сам жадаю ў душ. Шчыра, вельмі жадаю ў душ. Я пойму бачу. Так, добра. Першая сувязь. Chiral network coverage successfully expanded. Commencing data collection. Добра, вось яна, на гэты рэгіён. Зараз геймплейна, я пішу, як гэта было ў першы час, я не думаю, што тут нешта змянілася. Глядзіце, мы прыйшлі на лакацыю, якая дагэтуль была не ў хіральнай сеці, так? Мы прыйшлі на гэту лакацыю, адкрылі яе і падключылі да хіральнай сеці. Што гэта для нас змяняе як для гульца? На гэтай лакацыі зараз пачнуць з'яўляцца аб'екты, якія належаць іншым гульцам. Чым лепей сувязь з гэтым месцам, тым больш аб'ектаў ад іншых гульцоў будуць тут з'яўляцца. Такім чынам мы можам карыстацца тым, што як бы належыць не зусім нам. Ну, па тыпу, мы можам такім чынам развіваць як бы гэтую сувязь, і такім чынам нам будзе прасцей перасоўвацца па гэтай лакацыі, таму што будуць прадметы, зноў жа, прадметы іншых гульцоў. Гэта даволі важная штука, таму што вы калі вы ідзеце на новую лакацыю, вы па сутнасці як першы праходзяць тут. Вы будзеце адрэзаны ад сеці, вы будзеце спрабаваць неяк знайсці, ну, там, свой шлях, пракласці. Калі вы ўжо ў сетцы, якая там прасунутая вельмі, і шмат будынкаў ёй будзе, то вы, па сутнасці, камфортненька перасоўваецеся ў прасунутым рэгіёне. Вельмі кайфова атрымліваецца. Сістэма мацавання як бы ёсць. Тут, паглядзіце, у нас ёсць 5 параметраў. Стэлс, і так. Мне яна не вельмі падабалася ў першай частцы, таму што яна трошкі дзіўная, так?
Вось, яна звычайна давала вам літаральна адзін нейкі параметр у мяне рос 2-3, а два астатніх закідваліся проста. Але ў нас за розныя тое, што мы рабілі, ну, чым лепей вы штосьці робіце, тым больш вы атрымліваеце сабе параметраў, і вы лепей гэта ж робіце. То бок, напрыклад, тут іншыя параметры, зараз. Porter Grade, у прынцыпе, нічога не адрозніваецца. Можна з іншымі гульцамі падзяліцца. Так, пачакайце-ка. Я просто паведамленні вашыя трошкі прапускаю. Так. Это вы ўсё яшчэ пра дарогі абмяркоўваеце. Добра, у выніку мы там 3 ўзроўні портера, гэта дастаўшчык у выніку проста яго 3 ўзроўні атрымалі. Ну і ладно, окей, добра. Мы атрымалі некалькі ўзроўняў. Калі яны поўнасцю гэта зорачкі запоўняцца, то бок, скажем так, адна галіна ў зоркі запоўніцца, яно дасць нам нейкі бонус. Так што, ну, варта, каб яна поўнасцю даходзіла. Зараз яна проста пакуль ўзроўні трошкі падвысіліся, ўсё. Ніякіх бонусаў мы не атрымалі. Chiral network connection confirmed. And now we can begin fabricating the latest corpse disposal equipment. Until recently, we've been dealing with our dead by burying them in tar, but that solution was growing untenable. Вось яны якраз такі яны тапілі ў гэтай не нафце, як яна, тар. Забыўся, як яна называецца. We've prepared a private room for your exclusive use. There are countless dangers in these parts. Нам душ дадуць. Я спадзяюся, што душ будзе там у пакоі. Но пакой як мінімум дадуць 100%. Як у вас тут справа ўвогуле? Асноўная праблема смала, вось, дзякуй вялікі. Fear of BTs and damage from timefall and chiralium exposure will continue to be a concern. And let's not forget about the bandits willing to attack travelers and facilities. But so long as we remain connected to the network, we'll have access to new tools and technologies to help combat these threats. You brought us more than a connection to the outside. You brought us hope. І няхай піша праблему наконт трупаў. Яны ў смалу іх кідалі. Яны ўжо з-за таго, што яны шмат закідвалі туды, вакол было шмат BT, становілася ўсё больш і больш. Ну, карацей, яны забрудзілі, па сутнасці, з-за гэтага тэрыторыю проста не могуць уже нормально пазбаўляцца. Ну, хлопцы, ведаеце, што, канешне, спальванне трупаў, ну, тэхналогія, карацей, для пазбаўлення трупаў, яна як бы дапаможа ім, проста што гэта таксама будзе не самае бяспечнае месца, яго лепей далей ад гораду будаваць. Таму што калі, ну, я ўжо казаў гэта, калі труп спальваецца, у паветра выкідваецца шмат хіралія, гэта не стварае больш BT, але гэта прыманівае BT. Так што, ну, калі вы актыўна карыстаецеся гэтым будынкам, то BT там будзе даволі шмат навокал яго. I'll get started right away on preparing your next order for you. By the time you wake up, it should be good to go. You'll just need to access the delivery terminal here. I hope I can count on you. Не, у іх дакладна алрайт будзе ўсё тады, калі будзе песочак гэты. А вось і ў іх дакладна ў парадку ўсё будзе ў той момант, калі у нас будзе 5-я зорачка адносінаў з імі. То бок максимальная сувязь. Душ, калі ласка. Першае, што мы робім, гэта душ нахрен.
Дайте-ка скриншотик зроблю. Почекайте-ка. Ось. Так, скористатися туалетом, як мені? Усё по-старому, так. Що там мені уже? Що? Добре, дякую велике за туалет і те саме. Лайка вам. Отсыпать. Так, пустите меня. Пустите в туалет. Что? Это зрозумів, мені потрібно було кружочок натиснути. А туалет где? То бок зараз яны аб'ядналі ўсё адно, і ты не можаш абраць па тыпу схадзіць па маленькаму, па вялікаму, у душ. У першы час вы маглі абраць, як вы дакладна пойдзеце ў туалет, вы пойдзеце ў душ, вы пойдзеце, а па маленькаму, па вялікаму, не, зараз усё ў адным камплекце. Ну, трошкі шкада мне падабалася гэтая вось такая уважлівасць да дэталяў. Апёкі сонечныя? Мы вылічылі сонечныя апёкі. Цікава. Для тих, хто не зрозумів, зараз трошки потлумачив, чому такий сон. Але хоча все катсцена мені дасть. Are you alright? If you're worried about Lou, don't be. I'll admit, this stuff is pretty new to me, but the app has been a big help. Figuring out why a baby's crying, getting the milk just warm enough. It's had the perfect advice for every situation. Hi. So, how does it feel to be back in the saddle? Works same as it ever was. It's the first time I've been away from Lou. We're fine. Trust me. Just focus on the road, okay? Yeah. Так, а наконт сна. Тое, што пабачыў ён, зноў ж, гэта больш для тых, хто не ведае першай частцы, ён пабачыў Амелію Стрэнд. Амелія Стрэнд гэта была як бы прэзідэнтка, ну, як бы складана ўсё, карацей. Для гэтай першую частку патрэбна поўнасцю тлумачыць. Вось, карацей, гэта чалавек, якога ён ведае, яна па тыпу паўпазітыўны персанаж напалову. Напалову гэта тое, што і знішчае ўсё чалавецтва. Ну, вам... я думаў, што гэта будзе проста патлумачыць, але ні халеры не проста. Карацей, яна якраз такі фактар вымірання чалавецтва. І ён пабачыў яе на руках з зло. Чаму я? Чаму я?
Так, не, ладно, не, будем ходить нормально. Что у нас есть? Не. Я жадаў бы плашчык гэта, які ў пачатку далі. Вось, мне вельмі спадабалася, як ён выглядаў. Мама, сястра, прынцэса і адначасова фактар вымірання ўсяго чалавецтва. Ну, па тыпу. Я думаў, што гэта будзе мець сэнс, калі я у галаве гэта гучала, быццам бы гэта мае сэнс. Я вам усё патлумачу. Не, калі я пачаў гэта казаць, гэта перастала мець нейкі сэнс. Так. Ён у твар яшчэ больш не дае, калі яму... Да, зараз мы праверым. Зараз проверим, усё будзе, дайте почитаю паведамленне. Так, дзякую за то, што подключили для сувязі, бла-бла-бла. Прыемна ведаць, што мы тут не адныя. Яны ж адарваныя ўсе ад сувязі, так што... О, каментары ёсць. Новую зброю, новыя прадметы можам рабіць, дзякуючы хіральным прынтарам. Зараз у іх узровень жыцця вельмі вырасце. Блин, ё-моё, тут комментаров у вас. Ладно. Так, бэкпэк. Что я могу зрабіць я з ім? Ага. Что мы можем зрабіць? Нашивочки. Грибочки, криптобиотики. Не жадаю, я жадаю іншыя нейкія гэты самыя налепачкі. Колер яшчэ можна змяніць, я пакіну пакуль той, які ёсць. Якая ў мяне група крыві, я вось не ведаю насамрэч. Ніколі гэта не здавалося. Так, Сэм, ты ў твар нам з'ездзіш? Працягваем глядзець. Пачакайце-ка, было набліжэнне. Вось. Вось так. Сэм. У першай частцы, калі вы глядзіце, ён прыкрывае ногі. Ну, па тыпу такой, чаго ты туды глядзіш? Вось. Ён так 3 разы робіць, а потым у твар вам лясае проста ў камеру. Ні халеры не адбываецца. Да ё-моё. Ну, ладно. Вітаю, Сэм. Ты чаго мне ў твар не заехаў? Такая ж фішка клёвая была. Так, праверка зброі. Пайсці на паверхню. Мы вычварэнцы? Ну, так, такі контент. Мы вычварэнцы, так, ёсць трошкі. Давайте. О, гэта... тут таксама змяняць знешні выгляд, просто праз гэта. А дзе выразы ўсе? Ну, давайте хоць твар памыем. Ну, я скажу так, чакайце карацей рэжысёрскай версіі, у якой ўсё гэта вярнуць. Ось, таму што шчырая рэжысёрская версія не тое, каб шмат дадае, ну, у гэтым самым... Як бы дадае шмат, адначасова не тое, што бы вось мне хацелася б асабіста. О! Дэфолтныя. Розныя фоткі. Да халеры лу. Просто гіганцкая колькасць лу. Ось. Але я пакіну дэфолтнае, я так разумею, што ён будзе асяроддзе мясцовы, то бок яно само будзе змяняцца яшчэ. Што у нас на стале яшчэ ёсць? Дарэчы, а што там? Хіральная гарбата. Давайте-ка, хіральныя гарбаткі пап'ем. Карацей, глядзіце, який прыкалдэс. Калі першая гульня выйшла, толькі выйшла, а напоі, якія стаялі на стале там, гэта былі Monster Drink, ну, карацей, монстры. Вось. І, ну, гэта было, дарэчы, адна з самых такіх спрэчных штук. Вось я разумею, што гульня была зроблена літаральна, тыпу, з таго, што хто аддаў, ну, хто дазволіў. Там Кадзіма такі нетворкінг падняў, што жэсць проста, ён з усімі падамаўляўся. Вось. Але ў выніку сабе, ну, ў выніку пачатку там быў напой Монстр.
Пасля гэтага яго за таго, што, ну, я так разумею, людзям не спадабалася, альбо, скажем так, дамову з монстрам яна была выканана, не ведаю, карацей, чаму, але пару патчаў, літаральна за пару месяцаў, і ў гульне замянілася напоі на проста Bridges Dream. Ну, па-такому, нейкі абстрактны. Вось. Такая штука. Вы маглі гэтага не ведаць. Там літаральна монстры стаялі. Вось. Ну, добра. Дарэчы, выпіванне гэтага самага, ну, напоя, яно падвышае вашу максімальную стаміну. Яно падае з часам і расце толькі да максімальнага адпачынку, так што калі вы прыходзіце, можете папіць, як гэта працуе яшчэ ў першай частцы, вы можете сабе. Што ты некаеш мне? Што мы там яшчэ ў бэкпэка не паглядзелі? Ну, проста паказваецца, што я нешта не зрабіў яшчэ. Нашывачкі? А, вось гэту нашыўку я не паглядзеў. Так? Всё. Зараз павінен адчапіцца ад мяне. Ну, добра. І ведаеце што? Мы пойдзем на паверхню. А, можна яшчэ вось паспрабаваць зброю. Іспыты пайду, так? Зараз паспрабую. Ну, я ж не бачыў, мне цікава. Так, пачаць трэніроўку. Портер базавыя для доставы. Ага, тут можна нават... Я нават не ведаю, просто на халеру яны мне патрэбны, калі я ведаю ўсё. Як хавацца, атрымаць... я не жадаю. Не, ведаеце, што не буду. Мне не цікава гэта. Я лепей пайду займуся чым-небудзь іншым. Ближні бой ведаю, ну, як бы... Б'еш, потым апутваеш. Ну, калі кнопкі такія ж, як у першай частцы, то, тыпу, окей. Я думаю, я разбяруся, тут нічога такога складанага няма, і больш за тое я буду бойкі пазбягаць, якая мне розніца. Я не толькі планую шмат змагацца. Я мінімальна зацікаўлены ў бойцу ў гэтай гульне, я яшчэ скажу. Нейкай вяроўкай можна біцца. Ну, ты як бы ў першай частцы ёй біўся, так што ўсё ў парадку. Дарэчы, яшчэ маленькая дэталь. Бачыце, вы ўсяго бачыце, ён з намі размаўляе, і ён троху глічыць так. Ну, по типу такія памехі. А ў першай частцы, чым больш вы узмацняеце сувязь геральную з будынкам, ну, месцам, то тым лепей гэтае, ну, адлюстраванне становіцца. Яна больш, яго лепей бачна. I heard that you're planning to extend chiral network coverage to the south, down as far as that research facility. So go ahead and pick up the order I posted for you. I'll explain the finer details of the mission while you look at the map provided by ABAS. Так, заказы ўзяць. Ну, па сутнасці, нас зараз абмяжоўваюць у колькасці гэтых самых у заказах. Медычныя прыпасы. Вилла Либре. Добра. Your next destination is Villa Libre. The people there don't have enough medical equipment to meet their needs. If you bring them this delivery, you'll be sure to earn their trust. Once you've done that, you'll have an easier time convincing them to... Яны зараз не вельмі жадаюць... Наступны пункт не вельмі жадае быць часткай UCA. Cargo containers that are exposed to timefall will begin to degrade. If you carry container Зараз яны размаўляю, я you can use сам it to проговорю. mitigate these effects before it becomes a problem. Keep an eye out for the rivers and bandit camps in the area too. Ну, гэта я ведаю. Калі што, як бы другая частка полностью вам расказвае ўсё, як і першая частка, то вучыць вас усім дэталям, як бы абсалютна. Everything is yours to use as you deem fit. There should be materials in there too, enough to fabricate something if you like. Also, if you have any extra equipment, you can use the box to donate it to other people. With a moment's generosity, you can make another porter's day. Finally,
Each postbox has a private locker which can be used to store equipment for later use, and a recycle feature that will turn any unneeded items into materials. So what do you think? Have enough information to plan your journey to Via Libre? Take your time to finalize Мне your route. падабаюцца гэтыя застаўкі, у якіх чалавек проста на фоне нешта кажа. Я скажу, што так, але гэта нюанс японскага геймдэва. Ну, я ўжо казаў гэта, па-мойму, у персоне шмат разоў прагаворваў. Японскі геймдэв часта, і гэта, скажем так, фішка яго, заўважная дэталь, якая часта ў японцаў бывае, тое, што яны лічаць важным, яно будзе прапрацавана да мелкіх дэталяў, тое, што яны лічаць важным. Поры на скуры Сэма абавязкова просто да мелкіх дэталяў. Кат-сцэну, у якой ўсё будзе прапрацавана, яны яе вылежуць проста, яна будзе кайфовая блішчаць. Тое, што яны не лічаць важным, яно будзе максімальна спрошчаным. Яны проста мінімальная колькасць энергіі будуць на гэта прылагаць, каб яно было, каб яно зрабіла сваю функцыю, але для іх гэта нармальна, і японцы да гэтага прызвычайныя, і па тыпу, ну, яны прыярытэты вельмі жорстка ставяць. І вы можаце пабачыць, дзе яны, ну, літаральна па таму, як зроблена, вы можаце сказаць, што важна ў гульне, на што варта звяртаць увагу, а на што можна проста ігнараваць. Ну, і па тыпу, яно зроблена для галачкі, каб было, таму што, ну, тыпу, яно альбо патрэбна, альбо яны лічылі, што зусім выкідваць гэта нельга. Вось. Гэта вельмі заўважна. Ну, я вам скажу. Так. Што бы нам такога зрабіць? Глядзіце, зноў жа, з ворагамі змагацца з бандытамі я не вельмі планую. Яны ўзброеныя, і мы можам па ўскрайку вось тут прайсці, толькі тут бачна высокі прыступак такі, бачыце? Калі пашчасціць, мы можам па рацэ проста прайсці ўвесь шлях і выйсці вось тут. І мне падаецца, гэта будзе самы круты маршрут. Вось тут толькі зачапіць іх крыху. На зусім іншы бок я пераходзіць не жадаю, бо там, бачыце, каньён. І гэты каньёнчык можа мне трошкі не дапамагаць зусім. Так, а калі... Просто зусім у абход тупаць таксама не жадаю. Карацей, план такі. Ідзем вось сюды. Пачынаем адсюль. Пачынаем маляваць шлях. Вось сюды куды-небудзь выйдзем. І проста па ўзбярэжжу. Па ўсяму ўзбярэжжу. Вось сюды. Так. Калі патрэбна, па вадзе трошкі пройдзем, і тут мы выберемся проста па вось гэтаму невялічкаму канёнчыку. Я зараз малюю так гэтыя маршруты падрабязна, таму што я мапы не ведаю. Яно як бы не абавязкова ўвогуле ніколі, у прынцыпе. У прынцыпе, што ў сэнсе finalized? Ну ладно, гэта хопіць. А, 10 максімум. Ну ладно. Я, ў прынцыпе, занадта падрабязна раблю, я проста, тыпу, сваю логіку расказваю, таму што самі звычайна проста запамінаю мапу і іду па гэтай тое, што запомню. Так, ідзем далей рыхтавацца. Гэта абавязковы груз, якім мы абавязаны ўзяць. Блін, гульня літаральна вельмі падрабязна ўсё мне раскажа. Try to pick critical items that won't weigh you down and wear you out when combined with your cargo. Run out of stamina halfway through a delivery, and you're in for a world of hurt. Так. Стаміна? Ён сказаў, што тыпу стаміна будзе скончвацца? А ё-маё. Так, ладно, давайте абраць некалькі. Так, гэта ўсё дадаем сабе. Так. Я яшчэ не скончыў, пачакайце. Я жадаю карга-менеджмент, вось гэта. Перасоўваем. Я выкладу, хутчэй за ўсё, гэтую вінтоўку. Яна мне не вельмі патрэбная. Лесвіцы даволі шмат важаць, але ў мяне з сабой іх 2 будзе. Нормальна. 2 лесвіцы гэта нармальна. Пакінем іх. Пісталет цудоўна. Гэта тое, чым я буду карыстацца актыўна. Давайте літаральную вінтоўку просто пакінем, як яе закінуць. Абраць. І... Offload. Так, вось. Закидываем. Лесвіца супер універсальная штука. Таму яе мы дакладна пакідаем.
Так, а дзе там? Аўтаматычна зноў размясціць груз нельга? Просто мне падаецца, ён неяк па-тупому размешчаны, не? Альбо мне просто падаецца. Я трэцяе абсталяванне тут когда нёс, бо калі драбіну ўставіў на крыжык, націснуў. Угу. Я зразумеў. Выкінуў усё. Так. У прынцыпе. Глядзіце, я так разумею, што в залежнасці ад таго, як мы нагружаны, сам будзе стамляцца хутчэй, так? Не проста стамляцца, я так разумею, гэта проста стаміна будзе, максімальны запас стаміны будзе выкарыстоўвацца. У першай частцы вы амаль нічога не гублялі ад таго, што вы носіце да халеры ўсяго. Блин, мне не падабаецца, як оно працуе. Калі няма кнопкі, ён ужо аптымальна размешчаны. Яно для мяне выглядае максімальна неаптымальна, ну шчыра. Таму што ззаду, в прынцыпе, больше не ўлезе. Ну ладно, я так тады па-іншаму не зраблю. Зноў жа невялічкі перапынак, літаральна хвілінка, і зараз працягнем. Так, вяртаемся. Фрэнд-рэквест у гульне я пакуль не ведаю, як дадаваць. Ну, у першай частцы памятаю, пагляджу яшчэ, добра? Так, груз яшчэ раз пераправяраю. Лесвіцы мне спатрэбяцца, няхай будуць. Я бы запасны абутак узяў бы з сабою, але ён пашкодзіўся ўсяго на 6%. Не, нормально, мне надоўга такого хапіць. Прадметы, які мы можам рабіць. Ремонтны спрэй абавязкова з сабой возьмем. Універсальная штука. Ага. Так. Зрабіць гэта. І давайте яшчэ сабе лекарсканы набор. Адзін. Заўсёды ніколі не ведаеш, калі ён можа спатрэбіцца. Давайте іх зробім. Заўсёды трэба, каб лут не псалося. Так, хаця б адзін набор заўсёды з сабою. Ну, ніколі не пакідаць. Гэта ўжо па тыпу ветэраны першага дэстрэндінга. Так, усё гэта размясцілі. Яшчэ раз аптымізаваць. Усё аптымізавалася. Ну, цудоўна. Добра. Нам хопіць. Знешні выгляд я ўсё, што змяніць не магу. Не, я жадаю свой плашчык гэтай. Мне вельмі спадабаўся гэты плашч, які я на пачатку хадзіў у ім. Я жадаю ў ім хадзіць па ўсю гульню, я бы пратупаў у ім. Добра. Чекайте-ка.
Ага. Давайте лайков человеку наставим. Лайки понесліся. А ось не павінны грузы размешчаныя на нагах проціўстойлівасць. А яны размеркаванне як мінімум лепей робяць. А? Окей. Гульня нам нагадвае, што дождж як бы дрэнна. Там гэта проста металы. Благодаря як пастка, гэта 100%. Карацей, глядзіце, вось гэта Timefall, так. Дождж, які старэе ўсё, што толькі ёсць. Ось. І інструменты нам, ну, ўсё, што у нас рыштунак ёсць, он таксама будзе псавацца, калі трапіць пад гэты дождж. Вось, дождж не абысці, металы мы з сабой возьмем, таму што чаму бы не. Паска на гобліна працуе проста лёгкая. Ось. Добра, давайте маркер. Мой першы маркер... Блин, я столько их понаставил, что я зараз трошки губляюсь. Ось B2 мне падаецца мой. І даволі цяжка, да рэчы. Мне падаецца Сэм. О, блин. Металл адразу на базу занеси. Да і пофиг. Донесем. Нічога з імі не здарыцца. Да рэчы, гэта вельмі цяжка. То бок груз, які мы зараз нагрузілі, сам ледь ідзе. І, ну, падае на бак трохи. Я уже призвычаюся ў першай части под конец гульні выносіце гігантскую просто стопку 100 з грузаў і не напружваецеся. А тут мне зараз цяжка. Рэальна цяжка. Оп, забралі. Яшчэ прасканавалі. Без металу ее нормально ідзе. Ага. Спрэй амаль ніколі не патрэбна, дык пад дождж ты амаль заўсёды трапляеш. Ну, ты гэта ж не пазбавішся. Не, калі праблема ў метале, то мы робім вось так. І нахрен забываемся пра яго. А, усё нормально. Не, дарэчы, не настолькі лягчэй, але не ідэальна. Но все равно сам так трусцой ледь тупая. Рака мясовая поширается. Ну, хотя мы, может быть, и уздолж раки не пройдем. Мой план нахрен идет. Так. Узровень раки, а як мне даведацца, што ён падымаецца? Ён сказаў, што ты паглядзіце тут, каб пабачыць, як яно падымаецца. Это мои кропки, якія я расставил, альбо што гэта? Узровень воды поднимается, а план мой был как раз таки уздолж раки ісці. Ну давайте ризыкнем. Я пойду зараз униз и... Ничего дрэннага ж не отбудется, правильно? Ну подумаешь, рака пошире разольется. Так, я зараз так вот не ризиковать грузом. Спущуся до раки. Сам тримайся. Нормально, не падай. Ну, все нормально, ось зараз уздовж раки. Туп-туп. Не, я вот в сенсе того, что спрей с собой носить, я-то пробуду недолго под дождем. Але вы... Оп. Нешта мне гэта не падабаецца. Можа і дрэнная ідэя, я вам скажу. Ну ладно, пакуль еще под контролем. Под дождем ты як бы долго не пробудешь, але ты ніколі не ведаешь, калі тебе спатрэбіцца ремонтаваць контейнер.
Може, я і хреново зробив? Блін, тиши. Ми аж на територію ворогів заходимо зараз. Ось там вороги є. Не, балончик обов'язково. Один обов'язково з собою носиш. Ну, типу, він гэта тое, що ти ніколи не покидаєш. О, мене зауважили. А! Перебираемся. Давай, тупай. А! Не. Ну все, хрени меня догонить. Бегче. Ну, нормально, мы тут обошли. Усё ж таки план спрацаваў. Тише. Амаль упали. О, нехто десь тут покинул. А як не вирішає, чиї прилади підтягнути? По сутності випадково. Опа. А що його так шмат? А давайте походим, позбираем это все. Ок. Добре. По сутності, нема ніякого принципу. Повинна бути локація. Що ви такое? Приколдес. Блин! Холера! Отцепитесь! Я на миленькие такие дрянные! Херальные некие почварки. Херали я очень ровно позабираю. Ё-моё. Так, ладно, не тлуем их. На их нельзя наступать, я уже зауважу. Так, где я? Ну, по сутности, я выбрался там, где потребно. Давайте маркеры прибрать и далее трошки гляну на мапу. Что я хотел сказать-то? Я нечто хотел сказать. Я быцем бы на некое поведомление збираўся адказаць, але я забыўся. Карацей, няма ніякага прынцыпу. Калі вы сябруеце ўнутры гульні, то большая верагоднасць у вас ёсць по тыпу здольнасць. Social strength, статы, корпус, я не ведаю. Раней, карацей, была такая штука, як умацаваныя сувязі. У вас гэта як здольнасць увогуле. Вы можете абраць пэўных людзей, гульцоў, як вашыя сувязі ў гульне, і тады вам будзе больш трапляць прадметаў гэтых людзей. Вось такі прынцып. Што мне з кантэйнерамі, дарэчы? Яны, падаецца, пашкоджаныя па выгляду, але мне падаецца, не вельмі моцныя яшчэ. Які ў іх стан? Кантэйнеры знішчаны на 68%. Дзіцячая кніжка, нешта пра аксалотля. Так? Я думаю, ну, у першую чаргу, хутчэй за ўсё, шмат расейцаў і японцаў падсоўвае. Я не ведаю. Ну, тыпу, па ідэе, павінна кідаць рандомаў. Я калі гуляў у першую частку, я нават не ведаю, каго мне кідала. Расейцаў мне дакладна не кідала. Японцаў таксама. Так. Што я жадаў? Ну, добра, тады ремонтуем. Просто ремонт дрэнна працуе пад дажджом. Нам трэба з дажджа выбрацца адсюль. А дождь не плануе спыняцца, так? Тут разліла раку.
Давайте прокинем себе... Блин, а я могу не... Мне есть шлях абысці неяк гэта ўсё. Тут, дарэчы, на мапе гэтай ракі ўвогуле няма. То бок гэта разліты варыянт толькі... А, цікава як. Глядзіце, тут ракі нават і не адзначана перада мною. Гэта, магчыма, самае вузкае месца і так перада мною. Увогуле. Але ж тут не дацягнецца ж. Яна ж не настолькі доўгая, гэтая лесвіца. Так, лесвіца ж не настолькі доўгая. Давайте вось туды на каменчик паспрабуем дацягнуцца. А, блин. Трэба шукаць іншае месца. Сэм, хавай лесвіцу. Так, ну, калі толькі там. Я больш не бачу варыянтаў. Зараз мы яшчэ гэта заберем. Кералій патрэбны. О, пачакайце-ка. Вода перасохла. Цудоўна мы зараз можем прайсці. Оп. Перайдзем, пакуль ёсць магчымасць. Можна скарыстацца, дарэчы, ну, для тых, хто не ведае, альтэрнатыва. Калі моцная рака, вы можете скарыстацца вашым круком, гэтым, ну, па таку, які залазіць, слазіць, так, вяровачкай, каб просто дапамагчы сабе, каб вас не унесло цячэннем. То бок вы ставіце яго на беразе і ў ваду суецеся, дзякуючы яму. Ну, пакуль вы трымаецеся за вяроўку. Это дазволіць вам трошкі зайсці ў бок і як бы перасекчы раку. На жаль, гэта працуе толькі ў адзін бок, і вы не зможаце гэтым карыстацца ў два бакі. Плюс яшчэ, калі гэта ўсё яшчэ з'ядае вашу трываласць, так што вы таксама недоўга гэта зможаце рабіць. Так, паштовы яшчык. О, яны могуць будаваць зараз. Яны сталі раптоўна, гэтыя паштовыя яшчыкі сталі раптоўна вельмі моцнымі. У іх можна друкаваць рэчы. Так, гэта я ведаю, што яго можна палепшыць. Металла для гэтага патрэбна, але шмат металаў. Ну, я не буду пакуль. У іх можна схавацца? Што? Сур'ёзна? Гэта быў проста адзін з самых... Оп! Рэальна. Раней, просто, ну, першай частцы гэта была адна з самых бескарысных рэчаў, ну, якія вы можете пабудаваць. А зараз у скрыначцы можна хавацца ад ворагаў, я так разумею, яшчэ. Кайфы. Дык я так магу і дождж перачакаць. Я толькі не ведаю, у першым дэстрэнінгу, калі вы на першай лакацыі, дождж як бы не перасоўваўся, то бок ён зафіксаваны быў, на жаль. Но гэта толькі у першай лакацыі, далей было нармальна. Тут я не ведаю просто, як доўга мне чакаць гэтага дажджу. Дзе ўвогуле там? А, вось там. Добра. Я магу адзначыць сабе... Вось маркер туды. Каб мне просто бачыць яго заўсёды. Дождж пакрыху сціхае. Мне падаецца, амаль выйшлі з зону дажджу. Я так разумею, як мінімум, яны трэніровачныя першыя дажджы, вось гэта ўсё яны не дынамічныя. Таму што мне, па сутнасці, няма ніякіх там прагнозу надвор'я, якого першы час, нічога такого пакуль. Вось, зараз мяне навучаць, тыпу, як карыстацца спрэем. Усё, сонейка. Цудоўна. Так, дзе мой спрэй? Спрэй хоць сюды. Так, і... А, ён адразу... І, дарэчы, зараз ён адразу аўтаматычна накіраваны назад. Мне не патрэбна яго, ну, як бы, перанакіроўваць на сябе. Усё. У прынцыпе, дарэчы, я мог бы... Блин, не памятаю, націскаю кожны раз. Я мог бы, дарэчы, не ремонтаваць іх, я ўсё роўна амаль дастаўку зрабіў, ну ладно. Неабходнасці не было.
Усё, мы на тэрыторыі, дзе ніякай дапамогі ад іншых гульцоў не будзем, мы ідзём самі па сабе. Дрэвы. Вы паглядзіце, прыгажосць якая, а? Лясок. У першы час літаральна адна невялічкая лакацыя з лесам ёсць і ўсё. Вельмі абмежавана. У спрэі ёсць нешта тэрапеўтычнае. Як мінімум візуальна прыемна глядзець на новенькія кантэйнеры, чым на праржавелыя такія. Ну, мы амаль дайшлі, ўсё ў парадку. Ну што, Гуня, калі ты музычку мне будзеш уключаць? Давай. Рабі музыку. О, якой тут склад літаральна развалены. 16 чалавек тут жыве. Это вось гэтая? Хрен зразумееш, што з гэтага з'яўляецца ўвогуле. А, вось там наперадзе жоўтенькая, так разумею. Што здарыцца, калі са спрэем, калі ты яго ўкрасаеш, калі несеш чалавека? Я не ведаю. Мне такое ў галаву не прыходзіла ні разу. Мне падабаецца, што гэты тэрмінал такі больш індывідуальны, ну, чым большасць тэрміналаў у першай частцы. Так. Добра, дастава. Мы там падабралі яшчэ прадмет, дзіцячую кніжку. Так, усё гэта. Доставляем. You're Sam, right? Did the Timefall give you a lot of trouble? Thanks for making the trip. Allow me to assess the condition of your cargo. Mm-hmm. It is almost breathtaking how perfect this looks. Wow. Цудоўна. Доставілі. На жаль, наколькі я разумею, яна не будзе падключаць нас да сеціва. А калі вось гэту кніжку ў паштамат здаў, гэта нашмат горш? Не, ну, тыпу, глядзі, калі ты здаеш у паштамат, і то гэтая кніжка становіцца даступна ўсім гульцам. І той, хто жадае, можа падабраць яе і даставіць. Ты у выніку, калі яны даставяць, калі ты яе здаеш, ты атрымліваеш толькі частку лайкаў, так? Дзесьці палову, можа быць, трэць. То бок, ну, хаця бы штосьці ты атрымаеш. То бок, калі табе не вельмі зручна несці штосьці, ты проста не несеш. Вось. Але калі яе даставяць, ты атрымаеш лайкі і ад гэтага чалавека, і яшчэ за даставу. То бок, ты у выніку у першай частцы час ад часу дастаўляць грузы, калі ты жадаеш зрабіць лайкі, даволі карысна аддаваць, ну, па тыпу, калі ты можаш, проста здавай рэчы. Калі табе яны перашкаджаюць. Калі можаш сам даставіць, дастав сам, бо наступны чалавек невядома, калі падбярэ. Ну, тыпу, ты не ведаеш дакладна, калі гэта адбудзецца. Гэта можа адбыцца праз пару дзён, гэта можа адбыцца праз тыдзень. Вось. І гэтую кніжку можа даставіць іншы чалавек значна пазней. Я кажу па логіцы першай гульні, і так гэта працавала ў першай гульні. Я за некаторыя грузы, якія, па сутнасці, нічога важнага не было, яны дастаткова доўга падарожнічалі па руках іншых гульцоў, так што накаплівалася нават больш, чым калі б я сам даставіў. Але, ну, дзіцё кніжку чакае, так. Не, рэкамендую па тыпу самому даносіць, калі можаш, таму што гэта гарантаваная дастава. Але калі шмат гульцоў і актыўна ўсе гуляюць, то, па сутнасці, можна вельмі цікавыя рэчы, карацей, рабіць, і вы, атрымліваецца, агульна разам гэту кніжачку данеслі дзіцёнку, як бы, праз доўгі час. Добра. Яна ўдзячная.
яна ўсё ж такі адразу We're part of the падключыцца. chiral network. We'll be able to use these remote medical units you brought. I can get myself checked out as well. We've all been looking forward to this. So go ahead and link us up. Добра. Новая сувязь і нова локація. Угу. І ўжо ў горы можна ўлезці, там і скрозь горы сярод дрэваў прайсці. Цікава. PCC — гэта базавы комплекс для будаўніцтва, дарэчы. Нам далі зараз карысную штуку. Можна будаваць першыя свае будынкі. Now displaying your current order grade. Вось так одну кніжку данёс, а я 140... знікла паведамленне для мяне раней. Так, вось ты одну кніжку данёс, а я 140 кілаграмаў грузу назбіраў і яшчэ столькі ў паштамат здаў. Не, ты глядзі, тыпу, я пакуль проста чылю. Ну, я пакуль нічога такога не раблю. Вось. А насіць велічэзныя грузы, ну так, канешне, гэта файна. Ну, па тыпу, ніякай праблемы. Chiral communications have been established. Now I can finally use one of these medical units to assess the condition of the child I'm carrying. I just pray they're strong and healthy. The elderly residents here will also be happy to receive proper medical care. Oh, seems like you should be capable of fabricating PCCs now as well. Probably thanks to the chiral network expansion and the resulting increase in total bandwidth. Of course, every additional structure will eat into that bandwidth. Зараз нас вучы, ну, я па сутнасці невялічкі туторыял наконт таго, як працуе нашы будынкі. There's one other problem we've been dealing with lately, though. It's not a critical issue, so I posted an aid request with further details. If you're І першы дадатковы квест. you can check it out via your ring terminal. Прикалосна, што ёсць варыянты дыялогу ўвогуле. Алдагоблінства — гэта падбіраць рэчы па дарозе. Ну, тыпу таго, я вельмі жадаю падбіраць усё і дастаўляць усё. Проста, што грузаў у мяне не было якога груза набраць. Я не ведаю, як ты мог набраць 140 кілаграма груза, акрамя рыштунку. Ну, тыпу, я ўзяў мінімальную колькасць рыштунку, каб якраз такі збіраць рэчы па дарозе. Ну, мне не так шмат трапіла. Толькі вось гэтая кніжка. Мне пакуль дадатковых квестаў-то не дадавалі, па сутнасці. Too many bandits in these parts. Like the one I used to be. We took what we wanted and didn't care about anyone but ourselves. But after I got pregnant, I realized I could not keep living like that. Я, до речі, бандиткою була. Start living for someone else. My friends didn't understand at all. So they ditched me. Left me to wander on my own. Until the people here agreed to take me in. Even though the poor souls are struggling with all kinds of health issues. That's why we put in the order for these remote medical units. Что є за проблема додаткова? Some of the cargo we had stored here was washed away during a massive flood. The water carried it into bandit territory. О, блин, я задаю задание на то, как забирать с лайкера кое-что. I know this isn't the sort of thing a porter like you normally does, but if you're willing and able, please check the aid request. Ну добре, зробимо для квесту додатково, просто гэта на територію бандитів, по сутності, каб забрати груз. You can use it to confirm the cargo's location. So, if your travels happen to take you out that way, we'd really appreciate the help. З твоїм дитям ще в порядку? I'm not sure. I should have given birth to my child ages ago. But for some reason, the fetus seems to have stopped growing at 7 months. If
something's wrong with my body, I can't tell what it is. And not knowing is driving me insane. Короче, медычныя апараты, якія былі заказаны, таму што чамусьці дзіцё перастала расці, ну, ён вырас да 7 месяцаў, і ўсё, спыніўся рост. Я нічога не назбіраў, так нічога больш не трапіла. Ну, акрамя метала, які грузам не з'яўляецца. Ну, метал гэта, тым больш, што 50, гэта жарт. A new order has just come through for you. Looks like the residents of the C1 South Distribution Center need you to recover some cargo from abandoned encampment. Просто, ну, по типу лічби, до яких я у перший час призвичаюся. Метала, ну, 400, 800, 1200, ось такое. 50 гэта ні аб чым. Там рэчаў да халеры валялася, я не бачыў ніводнай. Я бачыў толькі ворагаў з рэчамі. Так. Гэта дадатковая. Пачакайце-ка, гэта галоўны заказ. А ёсць дадатковая. А дзе дадатковы заказ? Тыпу, яна казала пра дадатковую дапамогу? Вось яны, aid request. Усё, зразумеў. У лагеры, так? Нават на ўзбярэжжы. А, дык што там? Без праблем. Цудоўна, мы туды зайдзем просто зараз. Давайте літаральна без грузу зараз ходзім. Просто туды літаральна да іх. Так, зараз. Дзе там яно? Я не бачу. Вось оно. Вось гэта. Усё. Просто збегаем. Туды назад, тут недалёка. Это літаральна да тэрыторыі бандытаў, і сюды вернемся за асноўным заказам. Просто як бы па сутнасці наш заказ зараз на той, каб у гарах будаваць нейкі шлях там, я так разумею. Этим можем заняться і пазней. Не, я так мостовину все заедем. Тут. Музычки не хапаем. Як і у першій частці. Типу, у початку було вельми кайфово, ну, пакуль сюжет, наверное, включається. Вельми кайфуєш, я би зараз і так само би що-небудь слухав. Так. Добре, а можна неяк униз кайласка? Можна кайласка не вось без гэтага кайласка мне, а? Шо гэта? Шо пачалося? Гульня. Я униз жадаю. Во. Комфортненько. А, літаральна вось, блин, па сваіх жа слідах просто трэба было тупаць, як я прытупаў сюды. Мне падабаецца яшчэ ў першай частцы была фішка гэтая, што калі ты бегаеш па дарозе нейкай і протоптваеш яе дастаткова, там літаральна дарога становіцца. То бок калі там была, ну, мох гэты рос, то там літаральна сцежачку бачна. Гэта кайфова. Так, пачакайце-ка, я бачу, мне што тут лежала. Вось. Гэта дастава толькі ў горад туды. Я тут не збіраюся. Яно нічога не валялася? Дык яны не фіксаваныя, гэтыя грузы. Ну, яны ж генеруюцца. Кніжка гэтая можа быць і фіксаваная была, але звычайна яны проста рандомныя. Ну, абсалютна... Вам можа просто не быць іх. Вось і ўсё. Это можа быць такое. Так, пачакайце-ка. А як мне гэта рабіць? Это... Не знешні выгляд мяне цікавіць. О, у Адрадэка можа быць? А, святло у Адрадэка можна включыць. Так, это не тое, што я ждаў. Так, вернісь назад.
Адардек, выключися. Так, пам. Где самое важное деяние? Так, это лайки. Цудовно, меню лайков. А где деяние? Одну рэч на пачатку шляху, так там толькі груз был металла ў пачатку. Ну, можа быць, карацей, ну, зараз як бы навучанне, але звычайна гэта ўсё аўтаматычна. Блин, а дзе дзеянне? Запустить маркер, схаваць меню, наблизить. Это схаваться? Не то. Ладно. Не могу. Давайте лайки. Какие деньги? Блин, я ожидал сюрприз зробить. Поссать. Деньги. Где мои деньги поссать и отпочить? Так, это фоторежим. Добро. Фоторежим. Не, фоторежим. Дякую, назад. Управа, ну, управа, я затиснул. Тут предметы. И... Что я роблю не так? Унизу лево. Вось оно. Ладно. Дайте-ка, почекайте-ка. Короче, чем больше... Бачите каменчики? А, не, почекайте, каменчики это отпочинок. А як отпочить? Тады. Не, тут не пасать потребно, тут потребно отпочить. Як отпочивать? Квадрат искать? Ё-моё. О. Корочей. Так. Поспать надо. Окей. Не, поспать у перший час це було. Я тільки зараз зрозумів, а сонце-то заходить. Так, реально день-ночь змяняється, кайфуй. Карацей, месца адпачынку. То калі хтось адпачываў дзесьці, то яно будзе вырошчваць гэтыя камяні. Чым больш людзі тут адпачываюць, тым больш гэтыя камяні растуць. І тым эфектыўней адпачынак у гэтым месцы. Ось. Абсолютно вельмі рэдка штука, якую вам реально неабходнасці ў гэтым няма, але ведаеце, покайфаваць час ад часу. Музычка, дарэчы, праігрываецца трошки такая ціхенькая эмбіентная. Вось. Час ад часу вельмі прыемна такое парабіць просто для сябе, ведаеце. Добра, а дзе мае там маркеров? Вось тут у напрамку. Добра. Нешта ветер дуе. Я зараз забяруся, халера ведаю, куды я бягу? А чаму мне... Цікава, мяне неяк накіравала, трошки, мягка скажем, не туды. А чаму мне маркер... Зразумеў усё, я реально не туды ішоў. Адпачынак гэта квіксейв? Сур'ёзна? Я не ведаў. Это правда? Яно реально засейвить типу гульню? Это і ў першай так было? Я просто адпачаваў просто так. Ну, типу, для кайфа больше. Ничего, гадарэнага ж не адбудзецца, калі я тут упаду, правильно? Так. По-перше, так было, но я для гэтага ніколі не выкарыстоўваў. Мне шырыя сейвы так не вельмі патрэбны былі нават на максімальнай складанасці.
Койотов чуйно. Які нахрен койоти? Что вверх на дипломат? Про что говорка? А что ты мне тлумачиш зараз? Я не разумею, про что ты мне зараз тлумачиш. Я ж нават не пытаў, каб мне что-нибудь тлумачили. Навошта мне тлумачэнне зараз? Про койотов тлумачы? Там койоты будут? Грузы нормально разместить? Да я на нормально и так, пойдет. Камон, я ж гуляю. Ну, блин, камон, не треба. О, не! О, не, там дырка. Нормально, мне до этого горше грузы были размешаны. И гульня казала, что это было идеальное размещение, так что я так разумею, пофиг. Это не дырка, это вентиляция, короче. Оно специально вентилирует мне... Так, блин, я забрал все на них. И оно специально вентиляция грузов. Ау, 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 ау. Усё для гэтай лесвіцы. Так. Я её амаль скарыстаўся. А нешта у мяне дрэннае адчуванне зараз. Так. А, ну вы зараз наконт гэтага самага Одрадека. Оп. Давайте переберемся на інший бок. Я что мне жудосно глядеть кожный раз, когда сам так скоша униз. Ось так. Кайфово. Тупаешь себе. Ну все, додатковый квест якби зробили. Зараз пойдем по основному. Я може... мне рештунок спотребиться откуда хутчэй все. Пара гэтых комплексаў будаўнічых. Ось вона достава. А додаткові достави мені зараз поки ще мені не дають, або як це працює? Просто якби і місця, куди доставити зараз не шмат. I will never know how you managed to track this down, but I am grateful to have it back. Цудовно доставили. Блін, трошки не хапіло до узровня, а? Криху зовсім. Take care. Your next main order is now available. Please access the delivery Так, для основного квеста нам спотребится. Давайте
Достава, груз. Я не бачу менюшки, каб дадатковыя заказы ўзяць, акрамя галоўных. Ну, можа быць, яно ў галоўнай павінна быць. Давайте частку груза гэтае вось адправім, таму што яны нам як бы не патрэбныя, яны толькі месца будуць зараз займаць. Няхай яны будуць тут. Хто-небудзь даставіць іх, правильно? Это тое, што мы падабралі па дарозе. Так. Вярнуць усе там наборы гэтыя. Добра. Вежу пабудаваць. Вярнуць усё. І даставіць у новую лакацыю. Так, ну па сутнасці так, нам патрэбна толькі вежу будзе пабудаваць па дарозе. Я бы лепей некалькі набораў узяў усё роўна. The base is located in some overgrown ruins, so you'll have a hard time getting a clear view of it. You might want to construct a watchtower nearby before you charge in. With it, you can get a better handle on the situation and improve your odds of getting the job done quietly. But that's not all, of course. Other porters are also able to make use of your structures. This way, you can help out the people who follow in your footsteps through this area. Think about what I told you and finalize your route. Best of luck to you out there. Нам спатрэбіцца дакладна як мінімум один набор, каб пабудаваць вежу, але я бы взяў два хаця бы. Ось, таму што усялякае бывае. Плюс яшчэ па выглядзе, каб вось сюды пралезці, я не ўпэўнены, што там шлях ёсць, ну намаляваны нейкі, і падаецца, там проста можна прайсці. Але я бы, можа, вяровачку якую ўзяў з сабою. Вяровачку і лесвіцу. Я думаю, мне гэта будзе дастаткова. Планаваць шлях я не буду, таму што я і так там вельмі відавочна ўсё. І мне... я абавязкова павінны забраць... Мне дадалі один набор. Добра. Цудоўна. Рыштунак. У мяне зараз две лесвіцы з сабой. Ну, мне, ў прынцыпе, хапае. І нават спрэй ёсць з сабою. Я бы, можа, тады на гэты выпадак, калі мы ўжо нападаем на лагер... Так... Давайте вінтоўку гэтую. Я так разумею, яна ж ўсё не летальная пакуль, так? Давайте яе возьмем з сабой. Раздрукуем сабе, спатрэбіцца. Цудоўна. Ёсць? Гэта ўсё літаральна у нас нават не на спіне размяшчаецца. Нам патрэбна будзе забраць адтуль груз з лагера, і для гэтага мы вінтовачкай і скарыстаемся. Што мне яшчэ патрэбна? Для пасаднасці не халеры. Калі штосьці патрэбна будзе, я забяру. Так, гэта не тое. Ну ўсё, паехалі. Там, насамрэч, прадмет, які мы забіраем, гэта для замера ўзроўню хіралія. Нейкія штукі. Лайки, лайки, усе лайки отправляем. Есть. Блин, не то. Давай. Паведамленне. Прапанову тое, што можна было шлях замяніць. Згодны. І падзяка за тое, што мы груз забралі. До рэчы. Дзе там наш яшчэ раз? Кожны раз забываюся. Вось, одрадек уключыць. Я так і зразумеў, што вось гэтая сцежка, яна ўжо як раз таки протоптаная. Можа быць, яны фіксаваныя пакуль, таму што, зноў жа, сцежкі ў першай частцы самі з'яўляліся дзякуючы гульцам.
Это як бы не тое, што было ўбудавана ў гульне. Потому что літаральна бачна, вось, дзе людзі тупалі. О, вот гэтыя штуки. Добра, не кранаем их. Отчапитесь, а? А так спокойненько. Начну... Свежее поветра у лесе. О, яшчэ ресурсы. Ну, давайте, покуль место есть. Подбираем. Так. О, і там хералі яшчэ ёсць. Я так разумею, каля хералі, звычайна, гэтыя пачваркі яшчэ тут свет, так? А, не абавязкова. Ой, лестница халявная. Это я люблю. Так, что у нас увогуле на мапе? А улева что? Чаму там злева есть некая потыпек? Подъема я не бачу, але тут натоптано. Нехто ходил. Вилла Либре. Добра, есть. И это что? Ничем не одночается, просто есть. А, знову ж матеріали, розумів. Хімікати. Ну ладно. Ну вже, чому б ні, у нас місце є. Блин, знову ж яшчэ там предмет валяється, але ладно, вже калі развім, потім я заберем. Калі ўвогуле там мимо праходзіць буду. Вернулись на стежку. Да лагера яшчэ нормально так тупать. Нам патрэбна будзе праз гору прайсці і толькі потым. О! А! Я тут не заўважыў, што гэта... Яны... А! Адчапіцеся! Я не заўважыў, што ў мяне металы гэтыя былі усе ў пацуках. Не пацуках гэтых, як яны? Павуках. Ось. Ну што, добраць можна было? Мне ж з'явілася нешта. Дарэчы, камень на сцежцы просто ляжыць. Лайк? За что? За стежку, типу? Ладно. Thanks for the help. Thank you kindly. Яшчэ одна лестница, але... Блин, а в это... Где я наступил? Я ж не наступал. Просто бежим насквозь. Ау! Иу! Злезь с экрана. И. Так, вось она праз гору, мы по краху подняліся. Чаму я не заўважаю іх? Я типу... Не, я першы раз я заўважыў занадта позна, зараз я нават не заўважыў. Типу, дзе там павук гэты быў?
І яшчэ металу. Мы тут збіраемся ўсяго. Так, о, вось адсюль бачна. Let's go. Вось он лагер. Мне прапануецца паставіць вежу вось літаральна тут. Я так і зраблю, ну, як мне навучанне і кажа. І вось он лагер, з якога патрэбна забраць рэчы. Там нейкая сцяна яшчэ. Цікава. Ладно, пашлі. А я камера яшчэ раз, блин, на што націскаць там, блин? Каб камера гэтая прыгожая была. Я жадаю прыгожую камеру. О, не-не-не-не. Ласка назад. Усё. На R3? Так я натисну на R3. Не натискается. Ну, не. Неправда. У пожарку показывали вот это пригожее, а мне зараз хотелось бы камеру включить. Один натиск переключаю просто поміж плечами, затискаем и просто мы наближаем таким чином. Только у певних месцах працює. Ну, на жаль, тады. Я бы по усилию это включал в вогуле, коли просто ходжу. Так, ладно, ПКК у нас есть гэты, нешта там будаўнічы комплекс. В общем, PCC. Вежа і ўсё, мне пакуль не дае нельга, паштовую скрыню гэту паштовую можна пабудаваць і вежу. Межавана вельмі. Так, вежу, ну, нормально, яно вельмі ідэальнае месца для гэтага. Дзякуючы вежы можна сканаваць мясцовасць, назначаць патрэбныя рэчы і гэта, скажем так, больш падрабязна разглядаць усё навокал. І шукаць грузы яшчэ згубленыя. Для загублена ідэальная штука ўвогуле. Вось, як там ішоў вверх-вниз, зараз злева у мяне ўсе падказкі. А, вось, такім чынам. Падаемся вышэй. Яшчэ больш бескарысна, чым паштовая скрыня. Не-не-не, яна карысная, дарэчы. Таму што одрадек твой мае пэўную дыстанцыю, даволі кароткую. Гэтая штука можа падсвечваць рэчы, якія вельмі далёка знаходзяцца. Калі ты збіраешся ў лакацыі ва ўсё бліжэйшае забраць усё, што там ёсць, ідэальная рэч. Ёй я карыстаўся, паштовай скрыні я карыстаўся толькі для квеста, вежа я карыстаўся, ну, па тыпу, не толькі каб суперактыўная, вядома, а таму што проста з сабой комплекс гэты шкада цягаць. Але я расставіў гэтай вежы ва ўсіх тактычных месцах каля лагераў гэтых мулаў і ў першай частцы. І, ну, па сутнасці ўсё, каля лагераў ў асноўным ставім. Так, маркеры, ну і ўсё па сутнасці. Хит-мэп. Теплавая мапа. Цікава. Цікава, для чаго гэта можа карыстацца. Добра, карацей, хітмэп паказвае, дзе яны ходзяць. То бок, ну, там, дзе вы бачыце, там яны актыўна ходзяць, там, дзе беленькая менш, і там, дзе няма, ну, іх няма ўвогуле. Так што можна заўважыць, вось там, напрыклад, ёсць, хоць і не адзначана, але там тусяць яны даволі часта. Што цікава, у цэнтры тут знаходзіцца яшчэ рэчка невялічкая, так што, ну, прыйдзецца нешта з гэтым прыдумаць. Так, а патрэбны мне прадмет знаходзіцца вось там. Так, увогуле, адзначыць іх. Вось гэта, маркер на цябе. Маркер на цябе. А можна проста, як мінімум, каб яно запомніла проста, каб я іх бачыў. І ўсё мне падаецца. Я больш не бачу. Толькі два прадмета, правильно? Ну і ўсё так, нормально. Нам придется хутчэй за ўсё іх усіх выносіць, потому што незручна. О, бачыце, дарэчы, бачыце, вежа адзначыла. Яна адзначыла нахрен усё. То бок там усё бачненька.
Усіх ворогаў, што патрэбна? Каля лагераў вельмі карысна. Я толькі вось гэта зверху не зразумела, што гэта 6-6. Гуля не патлумачыла. Ну, я не думаю, што вельмі важна. Зараз з усіх гэтых маркераў я нармальна не бачу. Можа, мне варта зняць свой заплечнік? А, блін, я зразумеў. Толькі трошкі тупнячок. Ад рэдэкта працуе, мне ж бачна капец. Так. А дзе чэлы уся? Чаму нікога не бачу? Я зараз за ўсіх гэтых значкоў я не вельмі разумею. Я ворага не заўважыў, калі ён перада мной стаяць будзе. Я там спрэй бачу на адным чалавеке. Падаецца гэта на чалавеке, так? Так, дакладна, там чалавек стаіць. Так, где там, где что? Веровочка наша. Веровочка. Оп. Мне падабаецца, што ў іх няма зараз гэтых дурацкіх сканераў, як у першай частцы. Мулы былі абсалютна душаніламі за гэтых сканераў. Оп. -1. Давайте спрею его заберем. Это груз, які нам патрэбны. І ў іх ёсць яшчэ паштовыя свае скрыні. Хакнем яго, каб знайсці, што там унутры яго. Лесвіца, яшчэ адзін модуль, яшчэ адна вінтоўка. Ды нічога такога. Я бы нічога з гэтага не браў. Там ніякіх грузаў няма, таму якая мне розніца. 5-6. 5-6 гэта засталося ахоўнікаў, зразумеў. Типу, самі мулы. Куды ён там глядзіць? Оп. Оп. Ты нічога не бачыў? Ты нічога не бачыў? Ён заўважыў вырубленага чалавека. Оп, нормально. Вырубілі яго. Ніхто нічога не заўважыў. Ну, у мяне груз зараз на спіне столькі, што я не здзіўлены, што ён мяне заўважыў. Было б дзіўна, калі не. Я зразумеў, там маленечкі такія маркеры ёсць на ворагах. Раней проста толькі па грузах іх можна было адзначыць. А дзе яшчэ адзін тады? Типа павінен быць яшчэ адзін ахоўнік. Я бачу толькі 3. Раз, два, 3. Не, яны ўсе перада мной, бачыце, вось карацей. Маленькія такія блакітненькія значкі, гэта ўсе ворагі. Адзначаны зараз. Пытанне толькі, як бы так мне туды прабрацца, каб мяне не заўважылі. Я думаю, справа трэба дзесьці. Потому что по зраку мне придется все равно перебираться. О, тут, до речи, лестница есть. По ёй и пройдем. Это кульца поставлена? Так, хтось поставил. Дякую велике. Тым больш з іншага боку увогуле няма сувязі з хіральнай сувязі. Лайкаў зараз яму адсыпем. Trouble nearby. Now leaving
Так. Просто переходил тут мелко. Ну, нормально. Не, так... Тут лестница есть, чем не скористаться. Человек что, просто так я ее ставил? И мне зручней. Я не думаю, что моя гэтая хованка працуе шчыра, калі я так гляджу. Так. Ён жа мяне заўважыць, калі просто назад пойдзе, так? Груз реально торчыць просто над... Калі што, у першай частцы можна было схавацца з любой колькасцю грузу, ну амаль з любой колькасцю грузу. Там да абсурду доходило, что у вас гигантская такая вежа грузу на спине, и вы берете да просто и ховаетесь у траве. Блин, ночь скончилась. Упс, они зауважили так. Добра. Скрытнасць скончылася, вінтовачку дастаем. Ау. Где-то там шел. Я говорю, воевать с ними нечто простенькое. А где? Откуль? А пошли повинен быть сверху здесь, не? Усё, это было пошли. Ладно. Докладно опошнее. Мне подавалось, там было больше. Ну, подается опошнее, так, это правда. Ну ладно тогда. Весь лагерь разглядаем. О, их можно эту электричную диду их забирать. Ладно, я возьму. Спрей. Будь он мой квестовый предмет. Давай. Не отпочинок, не. Хакнуть. Есть. Пакет крові обов'язково з собою забираємо. У кишеньку собі. 120 металлов гэтых. Давайте заберем у их уже, раз такая штука. Буду перегруженным, короче, бегать трошки. Так, есть. Размерковать за разгруз. Ну, размерковать за разгруз. Тут у него вот какая кнопка есть. Ладно. И все, мне пытается, все, что можно, я уже отсюда забрал. Ладно, валим отсюда. Тиши, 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 тиши. Набрались. Вертаемся назад на локацию, где мы уже были. Куда я? Дык мне ж... мне наперед? Не подавалося, мне назад потрібно вернуться, не? Зрозумів. Мне подавалося, яна нешта ў квесце казала, што по типу гэта у іх згубілася штука. Я подумаў, што ім і патрэбна вярнуць.
Нормально так накрутіліся. До речі, у першай частцы, калі нагружаешься, ну, реально я могу пераносіць менш, чым зараз, чым у першай частцы. Значна менш. Вядома, што хутчэй за ўсё персонаж падмацуецца, там нават ужо вырасла колькасць груза, якую я могу пераносіць. Вось, але так, ужо адчуваецца нават вага таго, што нават носім. Таму што калі яно ў галаве ўсё укладзена, так, і мае сэнс, але я буду карыстацца тэрміналогіяй гульні, і што б я не сказаў, мне патрэбна патлумачыць тады іншую рэч, тады ў выніку як бы павінен патлумачыць усё. Вось, але пакраху, давайте, ну, калі буду стыкацца з чымсьці новенькім, гэта месца, дзе жывуць людзі, так? Мы зараз дапамагаем асацыяцыі. Вось, даставляем для яе груз. Вось. І калі пашчасціць, яны пагадзяцца нават далучыцца на нашай сеці. Сеть — гэта звыш тэхналогіі, якія дазваляюць перасылаць гіганцкія проста колькасць інфармацыі імгненна, абсалютна без затрымкі. Ну, тыпу, яна патусторонняя, карацей, тэхналогія на аснове пачвар, якія тут вылезлі ў гэтым сусвеце. Гэта, па сутнасці, наш сусвет, у якім павылазіла ўсяляка. Вось, і дзякуючы гэтым хіральным тэхналогіям, ну, з'яўляюцца новыя рэчы, напрыклад, хіральныя прынтары. Вось такая штука, по типу стварэння новых прадметаў з нехалеры амаль, там мінімальнай колькасці рэсурсаў. Як по типу 3D-прынтары, толькі вельмі прасунутыя. Вось, але гэта мы зараз канкрэтна прыйшлі. Глобальная мэта, канкрэтна зараз мы, па сутнасці, як бы сюжэт пасля першай часткі. Сюжэт першай часткі быў у тым, каб аб'яднаць Амерыку.
У другой частцы насамрэч да Сэма, то бок галоўнага героя, прыходзіць старая знаёмая і пытае, каб ён дапамог яшчэ аднаму персанажу з першай часткі. У яго нейкія праблемы, і ён знаходзіцца на поўдні Мексікі. Ён робіць нейкае даследаванне. Мы павінны дабрацца туды. Але напраму мы не зможам, трэба па дарозе спачатку аб'яднаць, скажем так, сувязі зрабіць папярэднімі лакацыямі. Гэта мы зараз і робім, то бок мы па сутнасці пракладваем сабе шлях на поўдзень Мексікі. Вось, мы даставілі груз гэта, які скралі. Цудоўна. Sam, right? I assume you're here to drop off that stolen cargo of ours? With those chiral density gauges in our possession, we'll be able to determine where BGs are likely to appear in the О, яны, можа быць, дапамогуць мне прадказваць. Трошкі. Гэта дэтэктары хіралі, яны дапамогуць ім пабачыць, дзе BT могуць знаходзіцца, а гэта пачвары, па сутнасці. А вось. Было б цудоўна, каб яны падзяліліся гэтым са мной інфармацыяй. Ну, типу, каб я таксама бачыў. Оп, амаль 2 ўзроўні. А вось зараз мы іх падключаем да агульнага сеціва. То бок зараз гэты вузел, ён прыяднаецца да агульнай сеткі іншых такіх вось модулей, ну, як бы бункераў, дзе людзі жывуць зараз. Мы, дарэчы, прапусцілі там адну лакацыю, яна не сюжэтная, можа быць, варта неяк знайсці, як яе далучыць да сеткі. А вы таксама распавядаеце кожнаму кур'еру, для вас важна тое, што ён прывёз. Ну, глядзі, у гэтым сусвеце дастава гэта, ну, небяспечная справа. Тыпу, як бы, людзі тут вельмі ўдзячныя таму, што кур'ер табе штосьці прывёз. А асабіста ў гэтым выпадку гэта, па сутнасці, прасоўвае, ну, патрэбныя рэчы для выжывання. Вось такое. Вось там справа прапушчаны рэгіён можна пабачыць, цікава, як мне яго адкрыць. Новая штука, гэта што за крывавая граната. Добра, цудоўна. І цудоўненька яшчэ і сховішча ад дажджу. А які цяпер гонт? Складана сказаць. Тыпу... Я зараз прыдумваць лічбы буду, рэвідак, таму што я не памятаю, па-мойму, гэта ўзгадваецца ў гульне, але агульна, прыкладна. Падзеі пачынаюцца, ну, як бы ўсё пачалося ў той момант, калі быў першы выхад смерці. Выхад смерці прыкладна быў, ну, скажам, у 20-м годзе, так? Прыкладна. Можа быць, у 25-м. Ну, тыпу сучаснасць, так? З-за таго, што потым па ланцужку падзей чалавецтва перасялілася ў свае бункеры, ў гарады, і прайшло ўжо хутчэй, можа, 10, можа, 15, можа, нават 20 гадоў. Вось. Пасля таго, нават не, я думаю, нават больш, можа быць, 20-30 гадоў, таму што ўсё менш, там, як узгадвалася, што шмат хто з людзей... Не, пачакайце, не можа быць так шмат. Хартман згубіў на першым выхадзе сваю сям'ю. І калі Хартмана браць, то можа быць гадоў 5-10 насамрэч усяго прайшло з таго моманту. І чалавецтва поўнасцю перабудавалася і жыве ў бункерах, і там блізкая будучыня, так, яна недалёкая. Усе тэхналогіі касмічныя, гэта тэхналогіі, якія яны выкарыстоўваюць, яны, ну, час ад часу, яны пабудаваны на вось гэтых пачварах, якія выпаўзлі. То бок тэхналогіі, па сутнасці, як бы змяніліся незначна, проста адаптаваліся, а некаторыя трошкі лепей за тое, што ў нас ёсць, але хіралій, ну, вось рэсурс, які з'яўляецца з пачвар, і ўвогуле з людзей, так? Ён для чалавецтва новы, і яго прымяненні яшчэ вучацца. Гэта вось хіральная, як бы, як яна, інтэрнэт, карацей, мясцовы, хіральны. Ён якраз такі прасунутая версія, яны навучыліся па тыпу карыстаць хіралій, каб перасоўваць даныя скрозь патусторонні сусвет.
на высокай хуткасці, на імгненнай хуткасці, як яны сцвярджаюць. То бок, па сутнасці, гіганцкая, проста аб'ём колькі. Хуткасць імгненная, аб'ёмы толькі абмежаваны. Там патрэбна больш моцная хіральная сувязь, каб перадаваць больш інфармацыі. Адсюль вось гэтыя, напрыклад, на аснове хіралія, напрыклад, гэтыя вось чэл, яго галаграма зроблена на аснове хіралія. Вітаю, гулец. The chiral density gauges you brought us have been safely integrated into our systems. We can resume all distribution center operations and get back to business as usual. A lot of lives are going to be saved thanks to you. Мне падабаецца, што можна зараз у дыалогу штосьці абіраць. Яны, вось гэтае сховішча ад дажджу, яны хоць трошкі змяніліся нейкім чынам? So, you probably think timefall shelters are only good for getting out of the rain, right? Wrong. Our timefall shelters are different, you see. After extensive research and development, we were able to outfit them with a system that disperses a BT repellent fluid. So if you've got one on your tail and it's about to grab you, these shelters are the perfect way out. Only downside is that the repellent has a limited supply, so make sure you don't run low. It has other perks too. The shelter can purify timefall and convert it into drinkable water, allowing you to top up your canteen on the go. We've posted an aid request so you can fabricate a shelter to see how it works. Карацей, зараз ён скончыць ужо, і я тады патлумачу. As you expand chiral network coverage, we'll be able to share information and coordinate our efforts more effectively. And I'm sure we will all make even faster progress as a result. So keep on doing what you do and linking up places for us. Карацей, палепшаны вось гэтае сховішча ад дажджу. Дождж, нагадваю, дождж тут незвычайны, ён называецца timefall, па тыпу, ён прасоўвае час наперад, вельмі моцна. То бок, калі любая кропля, калі яна да арганікі дакранаецца, яна прасоўвае час наперад для гэтай арганікі. Вельмі моцна. Магчыма, для, наколькі я зразумеў, не толькі для арганікі, для ўсяго ўвогуле, для металу таксама. Вось, напрыклад, метал пакрываецца іржой вельмі хутка, людзі стареюць, расліны прарастаюць і загінаюць. Вось так уплывае таймфол. І зараз новае сховішча палепшана, яно ў першай частцы яшчэ было. Яго палепшылі, зараз яно, па-першае, можа змяняць, апрацоўваць гэтую ваду з таймфола і пераўтвараць ваду, якую можна, фільтруе і, карацей, робіць так, каб яе можна было піць. Гэта раз. Па-другое, яна яшчэ і адпужвае BT. То бок, калі вы ў небяспецы збегаеце ад пачвара, вы можете схавацца ў гэтым сховішчы, яно тады пачвары з вамі не пайдуць да гэтага зонціка. This whole area is a chiralium-rich environment, so there's a much higher risk of BTs showing up. We've been coordinating with the research lab nearby, sharing data, etc., all to help develop BT avoidance and elimination solutions. One of the largest void outs ever recorded happened down south, don't forget, giving rise to a massive tar belt. So massive that it completely cut us off from the land beyond. Карацей, гэта тэрыторыя Мексіка насамрэч больш пакрыта BT, чым Амерыка. І адзін з самых гіганцкіх выбухаў, якія толькі адбываліся з BT, ён адбыўся якраз такі на поўдні, і ў выніку поўнасцю іх адрэзаў ад таго, каб прасунуцца яшчэ далей. То бок, па сутнасці, Мексіка адрэзаная на поўдні. Пра гранату можна спытаць, але я так ведаю, што гэта такое... давайте, няхай раскажа пра крывавыя гранаты гэтыя. It's one of the fruits of our joint effort with the lab to develop anti-BT tech. Up until now, our primary weapons against these entities have been created with the blood of doom sufferers. And so, production is wholly reliant upon regular donations from rare individuals like yourself. Securing a stable supply has been difficult. Though you'd know all about that, given your experiences with the UCA. But this weapon utilizes synthetic blood with all the same anti-BT properties. Derived from samples taken from doom sufferers, it can be produced at scale to meet demand. And despite its artificial nature, it's actually proven to be more potent than the genuine article. So you can think of our new weapon as a more full-blooded version of the hematic grenade it replaces. In any case,
We won't need to ask you for your blood ever again, so rest easy. If you want to test it out, we have some training facilities here at the Карацей, distribution center. яны Feel змянілі free to access the delivery terminal and give it a у try. адрэзаную частку не патрэбна. Нам патрэбна будзе да лабараторыі, якая блізка да адрэзанай часткі на самом поўдні. Вось зараз пакуль не, мы такой праблемы не маем. Цікава, яны змянілі тэхналогію стварэння гэтых гранат. У першай частцы гранаты рабіліся літаральна з крыві Сэма. Яму патрэбна было, па сутнасці, даваць сваю кроў, каб рабіць такія гранаты. Вось, таму што толькі дзякуючы яго крыві рабілася, як вызначылася, яго кроў можа супрацьстаяць гэтым пачварам. Гэта таксама была новая штука, у першы час яны пра гэта даведаліся. Вось, у другой частцы яны знайшлі спосаб, як рабіць як сінтэтычную кроў, і таму могуць гранаты могуць рабіць у вялікай колькасці, не толькі ў тых, хто страдае ад захворвання Думс. Думс дазваляе, не зусім захворванне. Гэта тое, што дае магчымасць бачыць пачвар, але гэта па тыпу як алергія на пачвар, хутчэй. У некаторым сэнсе. То бок вы бачыце іх толькі дзякуючы таму, што у вас ёсць алергія на іх. Астатнія іх не заўважаюць нават. By the way, you're planning to visit the research lab, yeah? You have to pass through some dangerous territory then. Наперадзе вельмі небяспечная тэрыторыя. Там шмат біці. Let's not forget that you just tackled one of our toughest orders on record. Tell you what, we got a nice private room here that you can use to catch your breath. We'll get started on prepping the cargo for your next run. Сэм не бачыць пачвар. Сэм можа іх адчуваць. У яго не вельмі моцны дум, проста гэта алергія можа быць некалькіх узроўняў. Некаторыя могуць бачыць пачвар без ніякай дапамогі. Але астатнім патрэбна карыстацца бридж-бэйбі. Вось, у Сэма зараз няма бридж-бэйбі, але ў яго ёсць слабенькі думс, у яго слабенькая алергія. Ён, па сутнасці, проста гэтае самае, мурашы па скуры адчувае. У прысутнасці біці. Вось. Без дзіцяці ён бачыць іх таксама не можа. Это таксама па-за межамі яго здольнасцяў. Алергія проста розных узроўняў. Па-моему, там кажуць, што іх там 3, па-моему. Што за халера? Вось у яго, бачыце? Ён па тыпу... Ён на руку глядзеў, яго хутчэй за ўсё мурашы гэтыя. Sam, are you okay? I'm fine. You guys? The facility's intact, but the research lab might have taken a hit. The local chiralium levels appear to be rising. Узроўні хіралія падвысіліся. Туды лепей накіроўся як мага хутчэй. А я ўжо хутчэй за ўсё магу дабрацца нават, так? Я магу нейкім чынам... Ёсць і вышэй. Мне падавалася 3, першы час, па-моему, згадывалася 3 усяго ўзроўня. Там нават сістэма была, проста я памятаю, што у Сэма, па сутнасці, самы нізкі ўзровень. У Fragile, по-моему, самы высокі. Там 3, по-моему, якраз такі быў. Так, вось яна ў яе адчула Gatewake, гэта браматрус. Усё ў іх добра, як вы бачыце, у Лу таксама ўсё ў парадку. Вось. Так, адносіны нашыя, фотачкі Сэма з Лу. Вось. Зараз, па тыпу, я не думаю, што гэта вялікі спойлер. Лу адзін з бридж-бэйбі. Давайце першая частка, так? Вось Сэм і Лу можна пабачыць. Дзіцёнак літаральна ў капсуле і народжаны ад мёртвай маці. Дзіцёнак, які звязаны ўсё яшчэ са сваёй мёртвай маці, якая знаходзіцца ў даследаванні... Зараз я павыкідваю вам лора, карацей, зараз панясецца. Карацей, бридж-бэйбі — гэта дзеці, якія народжаныя ад мёртвых маці. Вось. Яны мёртвыя ўсё яшчэ ляжаць дзесьці, то, па-мойму, яны ўсё яшчэ мёртвыя ляжаць. Я зараз магу памыляцца... Магчымасць выклікаць і кіраваць біці — гэта таксама думс. Гэта па тыпу... Так, ёсць вышэй за ўзровень... Так, у Fragile толькі частка. Па тыпу ёсць кіраванне гэтымі пачварамі. Забыўся ўжо. Дык вось, і гэта дзіцёнак. Ён, па сутнасці, звычайны, але ён звязаны з сусветам мёртвых. Усе гэтыя пачвары — гэта сусвет мёртвых, скажам так. Вось. І ў першай частцы вы падарожнічаеце якраз такі з Лу
ну, BB-8, по-моему, я не памятаю яе нумар дакладна. Вось адзін з дзяцей вось гэтых асабістых. Гэта дзеці былі зроблены вельмі даўно, ну тыпу як по-моему нават да першага выхада смерці, нават такая гэта спойлер да першай часткі. Вось. І як бы падарожнічаць з ёй і ўсё як бы ў парадку. Гэта скриншоты тыпу з першай часткі. Вось. Але ну пасля падзей першай часткі тут мы ўжо трошкі скіп робім, таму што я не ведаю дакладна, як ён даставіў яе з гэтага кокана. BB-8 гэта зорных войнаў. Ты пажартаваў тады. Ну окей. Вось нумары ў іх усё роўна былі. Ну тыпу у BB іх усяго па тыпу вельмі абмежаваная колькасць. Іх там тыпу кожны з іх гэта унікальная штука, то бок ну яны не ўмеюць рабіць BB. Вось іх не можа быць, бо яны это не па тыпу масава іх прадукуюць. Вось іх ёсць па тыпу штук 50, напрыклад, іх 50 і ёсць. І ў BB нават нумар ёсць свой. Я толькі не памятаю які. Ну сам даў ёй імя Лу. Вось і потым у нас скончыцца першая частка, адбываецца таймскіп у 11 месяцаў і у нас ёсць Лу. Сэм забраў Лу і яны разам вось зараз у другой частцы ён пазбягаў як бы увогуле кантакта з астатнімі, жылі там сабе у бункеры асабістам, схаваліся ад усіх. Вось і ён з Лу як бы ну быў. Вось зараз Лу ён пакуль пакінуў часова з жанчынай з першай частцы, гэта Фрэджайл, і яна зараз за ёй даглядае. Вось. Але вось па тыпу фоткі яго і Лу. Так. Ён выцягнуў яе з банкі. Ну, атрымліваецца так. Просто мы не паказвалі гэта моманта, але відавочна, што ён гэта зрабіў. Давайте у туалет і душ сходзім, а то што мы як лох. Так, добра. Кроў у нас зараз не збіраюць, таму мы можам спакойненька сабе. А можна тэрміналам кідаскам? Мне бы мапай скарыстацца. Я бы мапу жадаў паглядзець. Мы знаходзімся зараз вось у гэтай частцы. Тут ёсць бункер дакладна, яшчэ адзін кавалак закрыты для нас. А лабараторыя знаходзіцца вось тут. Блін, мы вельмі блізка да лабараторыі. Я бы хацеў бы лабараторыю сёння паглядзець. Вельмі хацеў бы зараз літаральна да яе дабрацца. Але ўжо мы засядзеліся, і мы хутчэй за ўсё дабірацца да яе будзем яшчэ паўгадзінкі, можа гадзінку. Давайте лабараторыю пакінем на потым, а то я там яшчэ кацэны, як звычайна, пайдуць на 2 гадзіны. Так што прапаную на гэтым спыніцца, працягнем у сераду, можа нават ужо з оверлеем. Дарэчы, галасаванне ўсё яшчэ працуе. Нават зараз вы можете галасаваць за тое, што вам падабаецца. Проста нельга, на жаль, паглядзець спіса лідараў. У мяне няма магчымасці зараз оверлей вам паказаць. Картка захопу ёсць, проста не наладжана яшчэ ўсё. Вось, мне яшчэ трэба будзе паналаджваць, і я не ўпэўнены, можа ўпасці якасць стрыма. Дарэчы, такое таксама магчыма. Вось, я яшчэ не ўпэўнены, можа яна ўпадзе настолькі, што ну, гэта будзе немагчыма. Ну, паглядзім яшчэ, я не ўпэўнены. Вось, на гэта, можа, я буду скончваць, я буду перадаваць вас далей. Я не ўпэўнены, хто нас зараз стрыміць, і мне, дарэчы, зараз гэта не вельмі зручна. Дайце мне момант крыху, літаральна хвілінку, я зараз ад вас адпраўлю. Не пакідайце мяне зараз.
бачу толькі Лілузорку, адпраўляю вас да яе зараз. Рэйд яшчэ рыхтуецца. На жаль, мне патрэбна бегаць да кампа, каб адпраўляць рэйд, таму на гэтым я з вамі развітаюся. Заўтра ў нас Divinity Original Sin 2. Гуляем у яе, далей праходзім. Мы ўжо дзесьці першую трэць выспы насамрэч зрабілі. Калі паспяшаемся, то можа быць дзесьці ў другую трэць, у трэцюю трэць нават дабяремся. Таму што па сутнасці мы ў лакацыю ўжо перабраліся ў другую унутры гэтай выспы. Вось. На гэтым я вас пакідаю. Пабачымся з вамі заўтра. У сераду зноў Death Stranding, у чацвер таксама. Калі наладжу картку захопу, не ведаю, але спадзяюся, ўжо ў сераду будзе. Вось. Да пабачэння, а зараз мы ўляцім да Лілузоркі. Бывайце.